X. Вітаначкі. Так. Музыка, цішэй. Ну, вітаначкі. Де бачить. Вітаначкі, Фоксі. Ксю, вітаначкі. І хорошие вітаначкі. Ксю, я думаў табе напісаць. Мабыць, прапанаваць ва штосьці пагуляць. Ты што, як? Я проста паглядзеў, Эдміта няма, я сам думаў, мабыць, ужо нейкай разнастайнасці несці адны стрымы по Вальхейму, вось вырашыў CRIOFEAR. Працуеш. Зразумеў. Опять. Ну, дзякую вялізна за біцікі, дзякую за падтрымку. Вельмі прыемна. Дзякуй, вялізны. Так, прыйшоў. Так, ну, то бок. Слухай, Ксю, калі ўжо пагуляем? Акрамя гусяў. Капец, божухны. І ні гэтага, ні фазмы, ні нічога. Ой-ой. Ой, да. Навантажваць конечно, працай ошалеть. Так, ну шо, працягнем сёння CRIOFEAR. Так, таму зараз запускаем. І наше праходжанне, колькі мы ўжо чацвёрты ці трэці стрым па ёй? Вось хв. Напэўна, трэці, таму што мы дайшлі да трэцяй главы, амаль яе прайшлі. Ну, але гэта недакладна. Яшчэ купу часу змарнаваў проста на галаваломку в канцы стрыму. 26-го. Праз 2 дні. А што там, знаёмыя? Сябры? Шапочка? А вось такая у нас хорары, таму у нас не зусім капялюшы. Ну так, дарэчы. Так. Ну, атрымліваецца, пакольку ён у жыве, то бок адначасова з Урзом, з Платвой, з усей кампаніяй. Чакай, ты маеш на ўвазе ў кастрычніку? Ці што? Я не зразумеў. Так, зараз троху. Так, а яшчэ. Віктор, я дадаваў гульню? Павінен быў. Зараз пагляджу па спісу, божух, ну тут такого стільки понадодавано. Разбярыся. А що, а як, а чаму? У сэнсе, я CRIOFEAR не дадаваў на... І выкарыстоўваў гэта? Декспер? Сур'ёзна? Ладно. Тады шукай. Так. CRIOFEAR дадаць, пошук пайшоў. Так. Шуку поединок. Так, ты кота. Так. Ой, што? Чаму у мяне гульня развярнулася? Ось, ужо містыка пачалася. Гульня сама па сабе развярнулася. Так, ну што, я там знаёмы якраз будзе вяртацца з майго места, дзе я думаю, попасти. Ага. Ну норм. Це добра. Дні. Угу. Пачнеш. А праца як? Якую вакацыю возьмеш ці што? Так, а не захапіў? Дай мне. А вебка тут. Так, гэта з гульні такі гук, ці што? Чаму яны рвецца там? Гульня не разгортаецца. Ну сур'ёзна? Ну што за стрым без якіх-небудзь памылак? Ну мы же ж такога не. А, замены. Ага. Так. Я умею вушками ворушить. Так. Це гроші замість того, щоб заробляти. Ага. Альбо лепей було б гуляти щось. Ну да ладно. Працює то все ж таки добре. А, так, ну ты прачнешся. О! А, гэта Ой, Дикс падблокаваў ці што? Я не разумею, што адбываецца. Half-Life Launcher is not responding. Нам. Так, ну, плашку я зараз выведу, і яно павінна падхапіць. І запущу на новую гульню. Вірно. Жахастики у ляншери ідуть. Ти раніше не бачив, що я вушкою ворушу? І що? Ошалеть. Все ж таки были мыши. Капец. В принципе, не в руки. Ого. Ну, сапраўдны паляўнічы. А, ну так, пелюшы. Не, ну не заўсёды, ну пераважна так. Думаю, што іграшка. Так, а што за гук памылкі быў? Чаму я пачуў гук памылкі? Записку кинуто ему. Так, где? Где? Мне что, пачулася ці што? Так, все, гульня захапілася. Зараз я хочу дачакацца, пакуль Дикстер разумее. Так, іграшка, хотів кинути. Ну, Ксюш розповідали, що там щось, гук нейкі подобний на мишу був, і ось справді миша, шалеть. Ну, можна у такому випадку, мабуть, з господарки зніжку запитати, що це за хата така з мишами. Капці. Ось. Запустилися сьогодні. Як заўсёды. Як заўсёды позна. Франкобут, дякую за фоллоу. Сердечно вітаю, вітанушки. Сподіваюся, не буд. То буває. Ось. Щось со сном зовсім погано. А другой дню заснул. 10 до 8 проспав. Я зранку сходив у лікарню. Лікар у вакації, нічого нового, але я так поглядів, а вушка-то яшчэ лепей стало чуть. Ну, поглядзім. Напэўна, прыйдзецца ўсё ж таки перціся ў шпіталь. Ну, зноў ж таки паглядзім. Так, найдем шукаць цеплее. Ну, дык гэта ўлетку штурхалася тамака ўсё муша. А, ну дарэчы, а фотка была? Ну, руки так. Руки выкинула потім. Так, о, Макс, вітаночки. Є ймовірно, що на днях до мене в Київ одна знайома. Казати хто, але ось тогда. А ми вже ведаем, Макс. Ну, хоч, власне, познайомитися особисто. Фоточки, фоточки робите. Ось. А минулої зими я теж чув, що вони в підлозі були. Ага. Головне, як добренько відпочили, знайому Сашка сама дізналась. Запізнився, а це то. Деякі пан, що ви тут таке почали? Хто? Ух, що ти за кого? О, станочки, таночки. Що як? Булінг всюх. Ну, не кажи. Вітанушки, вітанушки, пан Могильщик. Так, ну гэта у нас уже третій стрим по гульні. Ми, ну, не то, як довго її гуляли, тому у нас десь полова третьої глави, ось неяк так. А у тебе як справи? Так, сторони балакаєшся. Так. Дык Макс же з нами не гуляў. Що там ти справа? А, не, чекай. Это кому отказ был? Ладно. Это лучше. Ну, Фоксі жартує. За лекарку, божухне, капець, а ми тут такого вже понавидумляли. Та як я шалею, як можна вакацію просто ось раз на 2 місяці, ну, з періодом 2 місяці на місяць брати? Ну що это, як это. Бухта нейкая. Так, вибирайте вдвох, ефір. А хіба тут така мультиплеєр є? А сервер є. А як яно працуе, калі гульня сюжэтная? Ну я хаваў каго гульня. Ну, у любым выпадку наўрад ці ўжо атрымаецца да кагосьці далучыць, калі ўжо праходжанне пачатае. А що тут таке створити сервер? А, ну яно па мапах ідзе. Халера, я сабе заспойлерыў, колькі тут така мап. Так. І народжується, ну. Ну так. Гульня подобається. Ну, все ж таки на стримах треба. Так, а. Там загадка вирішена. Ну дык, Макс, гэта не просто так. Гульня створаная на рухавіку першай халфы. Хоць і у якім, у 9, 14 годзе, я не памятаю. Але для рухавіку первой халвы это штосьці з чымсьці. Так. Добре. Ну, бачу, ага. А, ну так. Ось, мы тут только 10 гадзіну маяліся. Ну, не гадзіну, паўгадзіны з загадкай. Я не разумеў, што з гэтымі статуямі рабіць. Я думаў, яны вяртаюцца, іх трэба было змясціць вось на гэтых пляцоўках нейкіх. І яшчэ здагадацца, куды. Ну, вырашылі. Добра. І хадзем далей. Па сюжэце, ну шо, па большай час нейкае крыху вар'яцтва, штось крыху нагадвае Сэм Філ. Ось, на пачатку хлопца збіла машына, і щось панеслася па розных локацыях, штось невядомае і розныя гісторыі змешаны. Ну, і зараз кудысьці паўзе. Так, карта тут така ідзе ось якраз таки як у тыповых горарах. Вельмі абмежаваныя па слотах. Адзінае, што набоі сюды не дадаюцца. Так, ужо маем пісталет, ужо маем шрытнік, ужо маем нават снайперскую шпаргалку. Так. І да чаго не прызначаная. Так, зараз яна можа спатрэбіцца, таму што тут така нейкія істоты, якія ў паветры, на ложыках гнутых чымсь пуляюцца. Добре. Ну гэта ж горар, тут такія гукі, гэта звычайная справа. Так, ключ-картка патрэбная. Ідзем шукаць. Гэта выйграе, не одну работу рабіць. Ну, не. Ты што, яшчэ на працу штаваўся? Ці ты маеш на ўвазе ўсё ж такі навучанне? О, вітаначкі, Алю, вітаначкі, рада бачыць. Непагана хтось з так робив. Ну, крыху памыліліся. Ну, хто так даўся? А, ўсё ж такі навучанне і праца. За третій пункт я бы не жалился. Так. Хоць пакуль я дарэмна взяў снайперскую. Пачыналі наогул там з ножыкам, які умоўна можна назваць нейкай зубачысткай. Такі бескарысны быў, а зараз ужо хоць паліцыянская дубіна. Палепей ідзе. Так, я пакуль не разумею, куды трэба. Таму што праходы. А, зачынена, всё добра. Ну так. О, захавацца можна. Ну, заховані тут толькі на пэўных кропках цераз гэтыя магнітафоны. Так, а вось тут така шмат прасторы, і хутчэй за ўсё будуць зноўку гэтыя пачвары у ложыках. Ёпты! Божухна, на што ён так лагае? Так, я ўжо забыўся, як ухіляцца, я зусім всё пазабываўся. Крыху здароўя змарнавалі. Останні рік перший, у том-то і справа, що Макс толькі поступив. Ну, по FPS щось не зрозуміло зусім. По навантаженню. Ой, а що так? Ні, з процесором все добре. 20 FPS, божухна. Яно іншым часам лагала, ну все ж таки стары рухавік, чаму тут здзіўляцца. Але я тут таки нічога змяніць, напэўна, не магу. А, змыцця ў русе. Так, я цярпець ТЛН не магу. Банк мапы, спекулярныя. Якісна спекулярні шейки, трейдери АВД, ефекти погоди, титри. Мне б гэтую зярністасць. О! Божух, на гэтай лайну ўвесь час можна было выключыць. А, вот, дальность промалевки объектов. Вымкни. А, вымкнена. Може провисати. А наадварот, увімкнено можна зменшити продукційність. Ну і капець. Две. Не, ну FPS это не выправил, але хоть эту зернистость прибрал, божух, но яна мяне весь час раздражняла. Так, ну, тую наладу з дальністю промальовки я, напэўна, верну, як было. О, не, з FPS абы що. Так, хто нам телефонує? Hello? Алло? Це ти? Алло, я не чую вас. Хто це? Who is this? Саймон, це дуже. Де ти? How did you get my number? Звідки у вас мій номер? Допоможіть мені. Що за пиздець твориться у цьому місці? Down. Я колись погув з тобою сам, я зверху дах навпроти парку. You're up on the roof? Ви що? Ви на даху? Я не чую, що ви кажете. Hello? Алло? Hello? Are you still Алло, ви тут? Ah, shit. Не полаявся. Так. Що пропустив? Ой-ой. Так. Ну так. Дура. А, старо поступаючим. Ну, я не веду. Але я веду, что поступил на это. Так, ну так. Так, короче, по-друге, я закінчив коледж у 23 році і рік дома просидів. Бакалавра? Ну, там, это не холеры себе. Так. Так. Там іде коледжу в новому році. Ого. Це страшно вирубай. Якби на третьому курсі, на курсі після коледжу, я спішу, потім що буде диплом чисто на. Так. Ну. Ой, а чому я не могу щось глядеть? Я думав, що життя, щось придумав, та й поступив пізно, але придумається, мабуть, теж. Не, ну так насамрэч, божух, не. Лепей все ж таки обрати те, що хочеш. Ой. А шо він такий хуткий? А, это с ножом. Ой. Ну і звук неприємний. Українізатор то такий якісно, навіть текстурки переклали. Что все ж таки. Юма. Юма, а что у вас так за шмат? Будет век или половина из них в правовой зоне, как будет. На курс, платив за це гроші, а потім просто лівнув і не забрав диплом. А що, а у тебе так? Что? Но ад скрымера у мяне ідзе гук, ну, менавіта забалы канал. Але яшчэ крыху скаму і я скрымакі забіць. А, чакайце, я хоць пагляджу. А, ён так і гульню не знайшоў. Сур'ёзна? Ну, сур'ёзна. Ну, капцы. Так, ну паглядзім, мабыць, знайдзе ўсё ж таки. Что Project Zomboid? Well, now, this calls for a celebration. Боже, ну яшчэ тры. Вітаночки, Золнар. Дякую за котячу пісню. Так, мне штось не падабаецца, што Дыксперт, халера, не знаходзіць гульню. Так, мабыць, я яго перазапушчу. Мабыць, адчыняю. Заскамить. Так, тут, так, графічний дизайнер, який вміє тільки відкривати, закривати Photoshop, Illustrator. Ай, як так? Буду навчатися. Котики, ну, у нас котячий канал. Так, дальше. Это курс, да. Конечно, так. Этого курса. Так. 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 Не раньше 60. Не ранее за 100 лет. Так. Чаму этот эксперт? Так, дзе ў спісе краю эфір? Чаму я яго не бачу? О, так, ну-ка. Ох ты ж! Ох! Так, ну зато ён знайшоў. Мяне лагала, пакуль ён сінхранізаваў. Але справа ў тым, што я ледзь жывым. Минут. Де відкривалася дисципліна, де потрібно було малювати олівчиками или фотошопом на дистанції. А, на дистанції це потрібен був комп. Ага. Зрозумів. Так, вельмі погано прайшоў. О, валер'янкі ў мяне няма. Пойдем на мене. Ой, ты ё-моё, боже мой, уже другий раз я гулякаюсь. Так, ну, хутчэй за ўсё, з гэтымі хуткамі, з хуткімі. А, так. Hello? Будем шыротнікам змагацца. Hello? Так, ніхто ж не забараняе, уласна. Глядзі, што там з фотошопа можна рабіць. How did you get my number? Алло. Сергей Михайлович? What the fuck is going on in this town? I need to speak to you, Simon. I part. Падай, графічныя планшеты. О, графічныя I планшеты. hear what you're saying. Это кайфы, конечно. Hello? Hello? Are you still there? Ну, як-небудзь явіць час. Можаш і артстрым зладзіць, чаму б і не. Так. 17 набояў. Мне падаецца, нават FPS лепей сталі. А ў сэнсе табе пофігу? Што гэта за шротик такі? Дубінка нават лепей. Ей-ей-ей-ей. Ну, я ось кажу зараз. О! Пацэліць, але з тымі FPS-амі гэта складана, конечно. Яшчэ мусіць быць, мабыць. Ну. Не, ну гульня файная. Можа, не забываючы за тое, які рукавік у гульні, божа ты! Но наконт генерацыі, тамака яшчэ дабейся чы таго, што трэба. Малюю што заўгодна, але не тое, што ты хочаш. Божа, ну только не кажыце, што чарговыя загадкі нейкія. Ну, з другого боку, гэта горара, гэта звычайная справа. Ага. А што лепей? Використати гірки змінне. Не думаю, що вона витримає в ролі зброї. А я думав, це вже зброя йде. А які горки? Так. Ну, развіваецца, але зноў ж таки генераваць там малюнкі не так просто, як можа падацца. Ай, арты, боже, хто. Так, а що мені треба розкопати? Цікаво. Що тут таке вверху таїть? У мене так само царкан тут що? Там ж. Що? Так, бачу технологію, там відео, ти малюєш кольором одним слоєм, тобі в тому місці генерує текстуру об'єкт, котрий тобі потрібно. А тамака я, певно, бачив, просто тамака надто ж мало гэтых пресетаў ці ж чогось такого, щось цікаве зрабіць. Хіба що пейзажі які-небудь і все. Блин, где? Где поэтому? А, так, ми якби йшли, дійшли до дверей. Навіщо мені рюкзак? Що мені копати треба? Так, еще раз. Ты огурки. Где? Не, тут так не використать. Просто на Глеба. А, во, бачу, ну-ка. Так, магазин до М16. Ну, это у нас не на М16, але М16 еще будет, пришпиль. Ой. Вернее, ладно, собственно, с ним будет. Я яшчэ калісьці расетку сталёвую намагаўся злучыць з фотошопом, але ну ніяк. Недоўга з ім цешыўся, каб зразумець, як гэтым слушна карыстацца. Ну, фотошоп, каб карыстацца і яго ШІ, патрэбны па падпісцы. Нам патрэбны ключ. Мабыць, дзесьці ёсць яшчэ адна горка. А, што, дзверы? Не. Не зайсці. Ой, а гэта што такое? А, о, бачу. Якось. Там шкіркпол. Рады бачыць. Так, што гэта? Ага. Набоі да снайперскай шарабаваначкі. А, па збільшанню зображення? Не, там акаш по фотошопу падпісцы ёй, які менавіта штосьці малюе по запыту. То вельмі цікава. Бачу там на стрыму Рамбаслава. Пэўна перамога. Фотограф Германия, у них лицензия известная в таком видах. А, ну, чуть блокує двері. Угу. Так, ну. Люб, конечно, нам дала набою, але питання, куди далі-то? Так, мабуть, я тут таки проглядел якую-нибудь. Что? Центра. А, чакай, гэта адзначана, дзе ў скарбы ўсе ёсць? Ой, а як тут только зарыентавацца? Да. Так, вось тут так і знайшоў. Тут такі пераход. А. Думаю. Здесь и в этом куточку. А, ну тут такая найдена. Может, размазал. Так, по правому боку еще ее. Лямуру. Во. А, до пистолета набоя. Так, з того боку. Десь тут только треба глядеть. Во, есть. Ага, лекі. Ну як лекі, валер'янка. Ой, а места нема. Що мені робить? Число то не хапляє. І що мені виплисти? Ех. Это Валерьянка, не то, что вы подумали. А, Jetpack Don't, боже, я не могу английскую читать, такие помылки. Дякую за фоллоу, сердечно запрошаю, таночки. Так, такие помылки дурные. Так, точку. Та ё-моё, ну чому ми на escape нельзя выйти с этой меню? Ну, с этой менюшки, ну. Так, так. Я не один, у нас тут у чаціку пан Магільшчык, адзін з беларускіх стрымераў, у нас там насамрэч каля 20, прынамсі. Так, дзесьці ж з гэтага боку. А, вот, знайшоў. Донат? Не, ну, донейт, яно ж по-іншаму пішацца, а донат, ну, пончик. Як яно чытаецца? Ну, часцей за ўсё, калі фільтраваць па мове, ну, менавіта твічоўскі фільтр, то большая частка з нас выкарыстоўвае украінскую мову, там што беларуска фільтр, ну, няма. Таму толькі па тэгах. Усе, якія ў мяне там у опісе ё, беларуская мова і гэтак далей. Цікава. Ну, у нас там ё петыцыя, якую Twitch упарта ігнаруе, наконт таго, каб просто фільтр пошуку дадалі, але, ну, из-за того, что нас не шмат, і партнера у нас нема, тому і не дадаюць. Ой, а як туды ўсярэдзіну патрапіць? А, о, бач. Ось тут така мусіць быць яшчэ. Скарб схаваны. Так, што бачу? А, ну, ціск на першы слух атрымліваецца. Донат. Напэўна, ці не? А, ну, цікава. Таро донату. Чому б і ні? Ти ж, хто тут так тяжко дихає? А, я бачу, ложак з'явіўся. Вось я за гэта казаў. Ось нейкая лухта на ложыку. Ой, а як то така? У паветры яна стрэліць. Так, як там кабушка прызвычаецца да кіравання. Так, мне прыйдзецца штосьці скінуць, каб узяць гэты ключ. А, на голос не відчувається. Ну, я просто намагався пригадати які-небудь там фільми ангельські. Певно, там якраз таки тиск на перше слово був. Так. Ладно, пакуль шротник скину. Бегаем, адчынім дзверы. Ну, дарэчы, даволі нагадвае гульня. Вось у мяне просто некаторыя флешбекі. Я хіба що ў чацвёрты толькі Silent Hill гуляў. Божухны, як яго трусіць-то? А, і пернабіць трэба. Що за валерьянки? Да ё-моё. Капцы. А, ну як тут така потрапить? Просто полову набоєм у повітря кудись. Жах. Так, хутенько, хутенько отчинить двери. Вітанчики, Едміт. Вітанки. Що ти як? Так, двері відчинив. Ну, я паглядзеў, ты не ў анлайн, і так падумаў, што трэба ж і ад Вальхейм-то адпачыць. Разнастайнасці крыху, а то адзін Вальхейм у нас. ДНД? Ого. Уживую? А, ну уживую тады атрымліваецца. І як табе? Файненько, файненько. Што, сознаём ці нейкі клуб такі умоўны? А, з рандомамі нават. Такі намудравалі. Так. Тут тако пракапалі, тут тако пракапалі. Толькі за дзвярыма засталіся, а дзверы зачыненыя. Ё-моё. Ладно, я тады рыдлёўку скідаю тутака, бо мне патрэбны вольны слот. Всё равно мы сюды вернемся. І ось тады ўжо выкопаем рэшту. Дякую, дякую, Фоксі. Ну, мабыць, хтосьці ў мяне там у рэкамендаваных каналах ё. Яно просто выдае неяк дзіўна, насамрэч там паболей пададаваў. Ліфт не працуе, дзверы зачыненыя. Ну добра, хадзем вышэй. Ну, а цёмна-то як? Штосьці там як варушыцца, мне падаецца. Дзе? Дзе? О, захавацца можна. Нашароваў піф на півросліка в борделі в віп-кімнаті, там що, до речі, його наспіч. Боже, да. Гэта дакладна ДН. Сам праводзіў гульню ў мінулую нядзелю, я сёння кароткую, а яшчэ заўтра плануецца, нядзеля чакаецца, грошы зарабляю на гэтым. А, ну, добра. Хвалююсь, калі улюбленая справа. Мені потрібно почитати чат вище, страшно. У кімнаті наш бар дівчина. Задахи. Так, захаваліся. Нам сюды по типу. Не, я пакуль не пойду. Я хочу іншыя дзверы паглядзець. Щоб отримати інфу. Капці. А, ну всё, один шлях у нас. Хто тут так тяжко дихає? Ой. Що? Світшот мод ДБ? Що? Навошта я на пліце быў? І що мені з гэтым світшотом робити? В цей момент я сидів зі стариком, якого я знав, і ми курили, бачили. Роздобував інфу. Божук наш. Нікі. Де у вас відбулося? Думаюся тим, яких асасінаў запертыя выйшлі тыя, хто супраць безладных забойствах яго бардель. Там Токор, як справа? Ні, ти не знайшла. Чи був священник, який в таверні підійшов до богача і заставив його роздягатись при всіх. В цей момент приходять друзі того чувака, багатого, і там така була сцена, щоб врятувати його дупу. Ой, это у вас там оконесеться, конечно. Що, мені перескокнути треба? Ну, добре. А что, там касапки менавіта разыгрывались? Разыгрывались, ці что? Ой, не-не-не-не. Значит так. О, набои. Вот М16. Два магазина. А где М16? Мне питання, но. Наш бар з другого поверху спригнула підстава відволікти всіх від священника, які розстріляє багача, викинув той. Вони просто впали і розбили нос. Боже, це просто комедія ніяка. Я лишь такое треба записывать. Ну, подобные ДНД. Так, я кое-чого бачив. Боже, ну не трусися ти так. А. Ну, з таким онлайном, насамрэч, каб яшчэ ў цябе патрапілі, это пашанцавала меншую. Ну так, багатая фантазія. Я зарано отскокую. Так, ну до речі, нам же ж телефонували якраз таки про дах. Ось ми на даху. Во набоями годують, ну ти поглянь. Ладні. Ну, ні, дам котиком, що горочка. А. Или три рази на канал заходиш. Ось воно як працює, боже мій. Откуда ти це довідалася? Ранее ще загадки були, як це працює. Яка сікера? Та не вух, як нас сікера спитає, то книжка, мабуть, так ходити. А, ну так. Мабуть, через її. Один, ага. Ну, так партії можуть бути довгі. Опа. Sophie? Що за? Софі? What the hell are you doing here? Чому ти тут? Oh, hi, Simon. Ох, привіт, Саймоне. What? Що? Я не. Я тепер взагалі нічого не розумію. Understand anything now? What is it that you don't Що саме ти не розумієш? What do you think? А ти як гадаєш? The whole fucking city is crawling. Все це їбане місто переповнене цими монстрами. Та я. I mean, suddenly you. Я маю на увазі, може ти, як і я, просто зненацька опинилася на даху цієї будівлі. Так чому ти тут? Ти не поранена? Hurt? Monster? Монстри? Саймон? Simon. Ти лякаєш мене. Scaring. Лякаю? Ты якога? Ты проста. Well, maybe. Хаця, можа, гэта ўсё было лишь. Эх, можа, мы проста зменім тэму? How have you been? Як тваё жыццё? Я нават не знаю, што сказаць. Just Я проста заплутаўся. А ты сама? Як ты? Not too bad, thank Не так пагана, дзякуючы табе. Точна краще від моманту, як ты тут з'явіўся. Так, я тэж рады, што ты тут. you, Sophie. I've been alone all Я быў сам з сабою ўвесь той час. I see. Разумею, гучыць так сабе. But what about yourself? Але шчодо цябе, чаму ты Why тут? are you here? Are you hiding up here from Хаваешся тут від тых патвор? No, Не, я чэсна не разумею, пра што ты. understand what you're talking about. I'm just Я проста размяркоўваю. Thinking? Змяркоўваеш. Yeah, I've been. Так, я тэж даволі багата цым займаюся. Do you remember how Так ты памятаеш, як ты тут апынулася? I don't know. Я не ўпэўнена. О, бо калі я ацяміўся, я ўжо быў у якомусь провулку. Та. Wait, I can probably show you. Пасці, я нават магу. Не, не трэба, Саймон, ці не мог бы ты проста пасядзець тут са мною? Я не паспеў прачытаць там акаўнт. Ох, точна, а ўжо ж. Sure. Не ўбачыў, што там было. Do you want to know something? Хочаш дэшчо дізнатися? Так, а вже ж хачу. I want to know just what in the Якщо дізнатися, що за піздець тут відбувається. Is it about that doctor? Це щось про того доктора в протигазі? Doctor? Доктар? Саймон, будзь ласка. Не, я мала на ўвазе школу. No, I mean about school. Oh, О, так, што саме? What? Well, Ну, я не знаю, ці знаў ты пра гэта, але мне заўжды было цяжка ў школе. You were. Ты быў майжа адзіным, хто так добра да мяне ставіўся. I never said. Я пра гэта не распавядала, але я заўжды хацела табе падзякаваць за гэта. Ты змяніў маё жыццё. Яно стала трішкі прыемнейшым для мяне. Ты гарны хлопец, Саймон. Yeah. Ох, так, схожа, табе было нялёгка. Rough. Мне прыемна. Thank you. Yeah. Так, I guess думаю, я быў поряд, бо ты мне падабаешся. You were one of the. Ты была адной з найврадлівейшых дзяўчат у школе, та я. Don't know. I just. I guess I want. Я думаю, што бажаў захісціць цябе. I don't love you. Я не закахаўся ў цябе, але я думаю, што міг бы, якбы мы зналі адзін аднаго крашчэ. You're so beautiful. So Ты така врадліва, Софі. Why haven't you said anything? Чаму ты не распавядаў пра гэта раней? I never had the У courage. мяне ніколі не выстачала духу на гэта. Ну, то-бок, я ж не быў самым крутым хлопцам у школе, ці не так? But now we're Але покі мы тут наадзінцы, я адчуваю больш сіл. Stronger. I've always liked you. Ты заўжды мне падабалася, Софі. Simon. Ох, Саймоне, не знаю, што і адпавесці табе. Always Табе. liked you. Ты мне тэж заўжды падабаўся, але не ў гэтым плане. I always. Я заўжды бачыла ў табе друга, нічога большага. Прабач мне. Ух. І. Так. But Але, чорт забірай, так багата ўсяго адбывалася. All this craziness. Гэта лайно, цемрява та ці монстри. I think I'm going crazy. Мені здається, що я з глузду з'їхав. I'm so glad I found you. Я таки рада, що знайшов тебе. I know. Знаю, багато всього трапляється останнім часом. Yeah. Це точно. До речі, це ти мені намагалася дозвонитися? By the way. Yeah. I want. Я хотіла поговорити з тобою, щоб покінчити з цим. From it all. Oh, but З чим? З тим, що зараз відбувається? No. Away from Ні, everything. покінчити зі всім, покінчити взагалі зі всім. What? Що? Ти про що? What do you mean? Засуджуємо, напевно. Oh, well. Ти чудово розумієш, про що я. Wait a sec. You Зачекай, ти маєш на увазі взагалі все? No! Сій. No! No! Ні. Цього не може бути. Sophie! Чому ти це зробила, Софія? What the fuck? Та що це за піздець? В цьому всьому просто немає сенсу. Ё, што? Was it you who made her do it? То це ти змусив її це зробити? Навіщо? Для чого? You sick fuck! Так, що я пропустив? Так, такі довгі діалоги були. Так, автоматична інфа, моє автоматичне спостереження. А, ага. Ні, ну, мабуть, маєш рацію на тих бабок. Зоопарк є коти, лисиці, корги. Я, як же я. І гіпопотамі. І все. Саймон Бельмонт. Так. Я нічого не бачу. Я. Так, корги гіпопотами. Так. Ну так. Було відовищно. Думаю, що вона була вилін. Ну, хутчэй за ўсё, так і є. Тут так ад самага пачатку ось такім тхненні нейкім. Бо пачынаеш з аднаго месца, там як першага боса забілі, зусім іншым месцы з'явіліся і гэтак далей. Бо нейкія паралельныя сусветы трапляюць, щось такое. Хве, будзем глядзець. Так. Не, ну плохо любили, там нормально выносились, не базар. Плюс-минус лох. Кто не був лохом в школе, лох, так. Но тут такого, ён уже такого набачыўся насамрэч за гэтыя тры главы, що траўма ўжо ёсць. Тым больш, што лякуемся мы не валер'янкай, а нейкімі рэчавінамі, так кажучы. Частенька гэта вымушаныя рабіць. У мяне, дарэчы, є думка, мабыць, тут така ё такі якая-небудзь механіка, што калі спажываеш для лячэння вось гэты рэчавіны і глыбей трапляеш у вось гэтае лайно. Бо там каб было пасярэджанне наконт таго, што ну, это ну, негатыўны ўплыў. Ну, тут вядома для гэтых рэчаў. Спажыванне. Значит, озвучка на пиратском сайте. Драматичная сцена на экране кіно читаю. Та мне галоўнае паспець. Просто іншым часам я ўжо нагуляўся там ось, у соме у мяне просто бомбіла ад таго, як хутка гарталіся дыялогі. Мне галоўнае прачытаць хаця б ось, мемчыкі Твою мать, гэтага. да колькі можна балакаць? Ой. Вось гэта ў мяне так дупу рвало ў соме, таму што там просто часцей за ўсё не паспяваеш, галоўнае хаця б паспець. Так. А што гэта? Продаж цукерак. А, ну, дарэчы, пра 40 секунд. Строк в отелі. Так. Так, ну што? У нас атрымліваецца бойка з босам зараз. Туша завецца. Так, а нам давалі набоі пад М16, а пытанне, а дзе яны? Ой, а дзе сама М16? А, все ж таки ідзе шкода. Ёма. Боже, а незручно то як? Не, ну это капец. Ну забивай. Софи, я иду за тобой. Я шмат здоров'я згубив. Засуджую рашэнне. А дзе М16-то, ё-моё? Так, кто у нас там? О, я віншую з цукерачкамі. Так, ну, катсцэну, пэўна, можна скіпнуць. Божухна, гэта там яшчэ некалькі пачвар будзе. Яно ж не так хутка. Туды патрапім. Здесь М16 схавалі. Я не знайшоў. Ну так, тотальний скам. Мабыць, каля паліцыянскай машыны была, а? Ой, да ё. Ну, я просто не долетел. Трэба паўважлівей аглядзець. Я дзесьці прапусціў гэту М16. Яна ўсё ж таки зараз. If I can fly. Но не зусім атрымалася. Ай-яй. Ну, ты еще хотели бы наптирать? Монстр. Ну, усё слушно. Рыжий ж таксама прыемна. Не толькі атрымліваць. Так. Я паліцыянскіх машын не ўбачыў. Не, ну дзесьці ж, халера, ляжыць і смяецца надо мной гэта М16. Дзе яна? Дзе яе маглі скласці? Так, ну ключ у мяне знік, мы адчынілі тыя дзверы. Ну, вось я пайшоў нюхаць, таму што штосьці незразумелае. Набоі даюць, а зброі няма. Як так? М16, М16, М16. Где ты, где ты, где ты, где ты? О, шприц. Эх. Ладно. Да я и сховали-то, но. Расстрочный не может завести яе. Да мяне не гэта цікавіць, я ў багажнік хочу зазірнуць. Так я могу скинуть в любой момент. Ой, не, дякую. Спойлерить не треба. Ну, це ж гэта першае праходжанне, всё ж таки цікава самому даведацца. Шпрыц то ж валер'янка. Один шлях. Но коду мы пакуль што нема. Так, ну атрымліваецца, вярнуліся. Ну, по дарозе нідзе не было. Ну, гэта я ўжо з самага пачатку гульні ацаніў, так кажучы. Ну, умоўна ацаніў, потому что яна з самага пачатку гэтыя шпрыцы пайшлі, каб лячыцца. Но іншых спосабаў лячэння тут так і не існуе. У меня была подозра на гэты пакой, мабыць, я его недакладна аглядзеў. Цалкам. Але не. Ну, тады. Далей. Ты хочешь, такі гурты ў гульню запхалі? Конечно, капцы. Мабыць, на даху дзесьці ляжыць. Ладно. Біцца з босам. Ну, я ўпэўнены, што калі не знайшлі, яшчэ потым патрапіцца, бо так же ж было з дубінкай паліцыянскай, з пісталетам. Ну, героя Марвела, він був колишнім наркоманом, знайшов на спіднику шприц, став супергероєм, бо це шприц з лабораторії. Жах. Так, где там капучвара это? А, забыўся. Так ж капучвара у ложаку. Ё-моё. Уж забыўся на яго. Та не, такого не трэба. Так. Лепей просто нічога не спойлерить. Так, а, может, что? Це зарада датисту, просто ось. Дурень. Так, блин. Ну все, зараз пропустим заставку. А. Ось запись. Так, що ж з тобою робити там? Ти чому устав, дурень? Зовсім. А, яны облятають, тут так і не сховаться. Ё-моё, что за здека? Ой, а шприц-то? А я шприц не забрал. Треба было сбегать, забрать шприц. Лера. Валості нема, ну і я помер. Добраніч, кур. Радий був бачити. Да. Ну ладно. Вернемся назад, по шприц. Та яны даволі хуткія, а набояў не тое каб шмат. Тут така менавіта 8.16 добра дапамагла. Трошкі хутка стрэльня шлабаванка. Я не знайшоў. А. Звуку нічого я не ціскаю. Прапалі мы, пэўна, адусюль. Так. Толькі за дзвярыма. Ё-моё, ну чаму яна не можа на escape зачыняцца? Ну хто гэта прыдумаў? Так, паны. Тыя дзверы зачыненыя, там таксама не адчыняцца. Вось блакуе. Лера. Ну, ХВ, да парку зноў прабегчыся, па самому парку паглядзець. Напэўна, я тамака проста ўсё абыходзіў. Толькі там у нас загадка была на 30 хвілін ці колькі. Ха. ГТМ-16. Так, там патрэбны код. Ну, дарэчы, бос гэта якраз такі будзе канчатак гэтага акту трэцяга. Але пытанне ў тым, як яго забіць і не памерці. Зноў лётае. Ну, ось я ж кажу, у парку ўжо ўсё абшукана. Проста не залезці. Не. Ну і адсюль мы прыйшлі. Ладно. Глядзелі. Будем біцца. Рабіць. Але ж куды ісці, а? Ну, набоі пачалі з'яўляцца тутака. Лагічней, каб яна была дзесьці побач. Не. Мабыць, нейкая схаваная горка, якая не адзначана на мапе. Так. Не, ну не бачу нічога такога. Што статуя? Чаму яна ў іншы бок глядзіць? Ну, будзем неяк намагацца так даць рады. Ну, што за гукі? Я чую тут нейкую пачвару. Так, шпрыц мы атрымалі, там захоўваемся. Вот мы на той дах і пойдзем. Не, мы не потрапив. Боже, да хуй трусится. Я що знайшов? 16 не знайшов. Я б тут уже кричав, каб знайшов. Вот мы сюда иду сам. Так, ладно, переловился, что пистолет. Цяпер набівай ты, дурань! Ну капец. Ну, проста лухта нейкая. Яны надта хутка ляцяць. А б яшчэ за якім-небудзь мурам можна было хавацца. Ну, правильно, контузія, що ж таке. Колькасць набояў абмежавана. Ой, я за гэту істоту забыўся. Ладно. Вот шмат здароўя згубіў. Справа ж тым же ж яшчэ, што набоі-то абмежаваныя. І перанабіваць зброю, калі гэта магазин не парожні, гэты магазин знікне. Чым яшчэ складанасць? А ў такім выпадку атрымліваецца, калі проста перанабіваць, каб падрыхтавацца да чарапкоў, проста хутка ўсе набоі зляцяць. Ну, можа выглядаць лёгка, вось у чым справа. І, дарэчы, калі ў рыштунак заходзіш, гульня не стопаецца. Ё-моё, ты вось адразу з гэтага пачаў, ну. Я ўцякаю, яны ўсё роўна ў мяне прылятаюць. Ну, выдатна. Ну ось. Летають. Ну, пацук тактис, падаецца, працуе. Не, ну. Дзесьці ж трэба за ім хавацца ад гэтых чарапкоў, таму што я намагаўся ўцякаць, яны ўсё роўна даганяюць. Полетели. Ну, але тут только хоть один прилетел. Ой. Да ё-моё. Ну вось, і якое читерство вам? А. Яго кажаце. Самое смешное, что простей стрелять ноускопом, чем со скопой. Больш трапна атрымліваецца. Гэтыя чарапкі тамака завісаюць і ўсё роўна прылятаюць, як толькі твар паказваю. Апошні стрэл. Не? Капцы. Да пабачэння. Бекнуць звук. Ну, это ж звычайныя гукі да горару. О, кола. Ну, нельга выпить. Так, а можно мне еще М16? А? А? У якості винагороди. Так, ну снайперская у нас уже без набоя у такім выпадку, но яна даволі добра працавала. І що нам пропонують? Мабуть, я щось пропустив, не? Ех. Ну ладно, вертаемся. Так, осторожненько. Заховались. Добро. Так, а мабуть, які-небудзь звери самі по собі адчыніліся, не? Зараз паглядзець. Не-не. Так. А где тело? А, вось тамака. Пойдем по телу Софии. Покуль тепленькая. О, ключ-картка. Simon, Софі, Саймона, відпусти мене. Я кохаю тебе, Софі. I have to leave. Відпусти мене, я благаю тебе. Я правда кохаю, просто залиш мене, Саймон. Так, розділ 4, утонув в скорботі. Ага, оказав таки, ну я не той, як тебе кохаю, але ти приваблюю, ля-ля-ля та поля. У виніку ось докучував їй. Пачварта луту не дала. Так, ну ключ-картка гэта вось да тых дзвярэй, а што з гэтымі дзвярыма? Ну ладно. Здесь вернемся потом. Ось сюди. Так, і що ми тут таке маємо? Погано, коли будуть почвари з ложиком, тому що в таким випадку у мене не буде набою проти болванку. Дивіться, якусь романтичну буду заради котячих коментарів. Так я не гляжу такое. Що? Чекай, я скоротив шлях, Дык а на што мне гэтая картка тады? Ці чакай. Ці я не прайшоў далей скрозь дзверы. Ну, ўжо быў такі прышпел, па тыпу нас вяртае кудысьці назад. І що, не туди націснув? А, во, що. Не ў тыя дзверы пайшоў. Так, далей нікуды не прайсці. Ну, дзверы я маю на ўвазе. Ай, халера. Іншыя дзверы не аглядзеў. Зачакаюць. Зачынена. Зачынена. Яшчэ адзін шлях. Добра. Ну, лепей пераканацца. Быць упэўненым, што не прапусціў нічога. Так, магчыма, сюды. Не. Курва. Эх. З'явіўся ж адкульсьці. Расслабіўся, здаецца. У меня вырашыла, што нельга так рабіць. На дерево? На якое? Я уже просто забыўся, напэўна. А, так, а чакай. А што у цябе з дрэвам было? Хотя мы тут только не были выпадкова, не? Мне не даюць спакою тыя горкі, якія там за дзвярыма ў парку засталіся. Шо? Пачвар, якая страляе? Сур'ёзна? Ну, зато з іх набоі будуць. Шо, гэта максимум? 10 магазинов? Ну, так, а что такого с древом? Ну, древо и древо. Да ё-моё. То есть. Канешне, не вельмі. А. Вітанушки, веселый снайпер. Що ти як? Да ну не. Так, ну, конечно, стреляющих пачвар я не чакаў. Так, цяперка можна і шпрыцы выкарыстаць. Як там твои пальмушки, веселый снайпер? Цяперка хоць можна пісталет выкарыстоўваць, то сильно набоі будуць ляжаць. Но мне это не зусім што кажа. Хворы ці ўсё норм, я щось не зразумеў. А, тое, што вялізнае. Тады добра. Так, а дзе тут такая там? Што разабіў? А, вот. Боже, ну я ж чатырох забіў, а дзе пісталеты з'їў? Убіў крыху. А, во. Захаваюся, напэўна, яшчэ раз. А, і вось яшчэ адзін пісталет ляжыць. А, клоновать так, щоб вони не помирали? Ага. Выдатно. Не Текстура. Дык шо, у метро? А як мне там скарбы забраць з таго парку? Чаму там заблокавана? Мабыць, вярнуцца і паглядзець, ўсё ж такі разблакаваліся тыя дзверы? Угу. Добра. Точненько. Речненько. Ага. Ну добра. Гэтыя дзверы мяне яшчэ прысмучаюць. Брама, дакладней. Неўзабаве яшчэ будуць добрыя кветачкі. Не, што такое? Тут наступны не хрустимося. Ага. Причепуємо, прям. Ай, як туди потрапить? Три схованки. Три зачинені. Устав навіть. Ага. Ну, ти ж у хатніх умовах вирощуєш, тому пофігу на зиму буде. Ліфт. Да. Ладно. Пусціў так і пусціў. Шкада, але я не ведаю, як туды патрапіць. Так, Хаборська дорога. Всі люблять кролики. А. І люблять кролики. Цікава реклама. Носи. А не Sony, а Носи. Так. 24 на 7, на 12, не більше. Ага. Зрозумів. О. Калатор працює вже. Так, ну у нас, до речі, задача і була якраз таки. Ой, а як там это робиться? І задача поглядеть, я забився. А, на Б. Ось, добратися до Хансен Сквер через станцію Саксон Авеню. Заповежник. Капец. І де його шукать? Угу. Ну, то бок квітніть повинно. Маєш на увазі. А, все, я пригадав, є ще один проход. Сюди ж ми не ходили. Капец. Рака. Ну што, бессмяротны ці што? Конечно, я обсерился крыху. Трака. Якщо відкрити ворота не садить, то виросте до другого поверху. Ого. Тушнить можна на зиму. Не присадити. Залазить. Ого. Та моцно. Лера. Да ну. Мгм. Я б хацеў яго забіць. Насамрэч, бо мінулы раз мы ўцякалі ад падобнай пачвары. Але тут так шмат дзвярэй. Якія б я хацеў аглядзець. Заблокована. Та трасса. Да я ў сэнсе, я ухиляўся толькі што. Там Гоголовское смеце. Гоголовское все ж таки не такое поганое. Добро. Ладно. Не пробегать. Та нікуди. О, ты курва! А ён за мной прайшоў, а ў мінулы раз не. Вось ён нам, канешне, рахунак смярцей зараз падвысіць. Гэты моб. Я щось так подумав. Ну-ка, ще поспробую зараз тригер додати. Не, як вимкнуть програму аудіо. Окей. Ой, ЕХВ залежыць ад праграмы, через якую выкарыстоўваеш. Мабыць, якую-небудзь іншую праграму спампаваць через яе, мабыць, можна. Ну, ўсё ж такі, звычайна, ё кнопка Repeat по типу таго. Не заўсёды. Альбо яе трэба адшукаць. І рэпіт ён можа быць альбо на трек, альбо на тую самую, ну, тут шмат залежыць ад самой праграмы. Не. А. Хіба що так? Ага. Ну і куди ми потрапили? Не. Player Explorer. Ага. Ну. А через що я звичайно музику слухаю? Я ХВ, у мене. А, у мене, певно, G-Audio устроєно. А, ну так, у мене G-Audio. Ну. Треба просто там пошукати. Мабуть, Google спитати. Ну, я вибачаюся, я не підкажу, бо це треба, каб чоловік менавіта гэтымі праграмамі карыстаўся і тады дакладна падкажа. А там, каб, мабыць, паглядзець тры кропачкі, альбо ў куточках дзесьці там, дзесьці мусіць быць схаваная. Ну, звычайна гэты цэтлік выглядае менавіта на паўторнае праграванне як дзве стрэлачкі. Ось, боже, я пальцем хацеў паказаць лапкай. По кругу тут злучаныя. Куль ты стрэліш? Куды ты стрэліш? Что? Ну, гэта менавіта та па колу злучаная, гэта менавіта тое, што праграе ўсё па колу. Калі там на іншую пераключыць, можа быць просто стрэлка, якая у лінію утыкаецца. Ну, кстати, щось там памацаць трэба. Калі ў лінію, гэта по типу, як яго, просто програць плейлист і скончыць. Ага. Так, такое мне не трэба. А, шо? А, не, ТВП-70 з 18 набоямі. Нам іншы пісталет дадуць. Да божах, ну у мяне кішэняў не хопіць на ўсё гэтае, ну вы шо? Ось, я налякалі. А тут не. Быць, калі пашанцуе цераз гэтыя джампскейры. Так, добра. Снайперская у нас уже мае набоі. Ой, не, блях. Тут не заціснуў. Ну, на жаль, тут так і нема такой ніякай прапампоўкі заплечніку. Не, ну глядзі, у нас ёсць заплечнік, але маленькі і яшчэ кішэні. Всё, што маем. Да ну что такое? Тое, што ў кішэнях можна ось зараз. Ну, карацей, рыдлёўку ў кішэнях можна было цягаць, альбо вялізную шпаванку, вось гэта вельмі рэалістычна. У дужках. Ой, пипец. Да ну, чаму? Трываласць скончылась. Не, ну тут только не будаўніцтва. Сімулятар будавальніка у нас в этом ідзе. Вальхейм. Ось там, ака як пачнем будаваць, так вам будуем. Не падаецца, ці здароўе пакрыху рэгеніцца? Не, падалося. Ой, яма. Ну я вам шо, вавёрка, колькі можна скочыць? Так, а зараз можа быць балюча. Што ён там зачапіўся? Невядома кот, ён што з цукерачкамі? Лісішкарі, дякую вялізна за рейд, вітанчкі рейдерам. Рады бачыць. Як у вас справы? Бачу, у доту гуляліся. Як пагулялі? Дякую яшчэ раз за рейд. У нас тут така крайэфір на праходжанні. Ну, чацвёртая глава ўжо, а зараз щось я якраз на моманце са скокамі выпрабаваннямі. Ё-моё. Страшная котка, яшчэ страшней. Собака, ну так. Ой. Собаки у нас гэта нейкі мем, конечно, на канале. Усё як і павінна быць. Собаки у нас нейкі, часцей за ўсё ворагі нейкі. Якія тут лепей пераскокнуць. Всё, далі рады. Як у вас справы? Ой, ну ж тепер. А, ну з другого боку набої тут лежать. Всё. Тепер набився, але вже амаль максимум бал. Не, знову скоки, ці що? Курку? Та могу зараз показать. Только не лякайтесь. Так, это у нас. А, ой, нет. А, ну, слышно. Так, курка, курка, курка. Чего я, ну, я такая танная? Ну, як танная. Так. 3, 2, 1. Вось гэтая курка у нас раней была. І вось ёй якраз такі іншым часам атрымлівалася мяне налякаць. Але, ну, на пачатку, калі гэтыя скармакі былі, я выкарыстоўваў твічоўскія алёрты да гэтага, да нагарод каналу, і ў выніку там затрымка была, я бачу тым, што хтосьці выкарыстаў, і было складана. Потым уже калі перайшоў на нармалёвае рашэнне, затрымка знікла. І вось тады яшчэ некаторы час можна было налякаць. У мяне такое ўражанне, што мы у парк уже не вернемся. Ці, мабыць, з іншага боку зойдзем. Боже, які крынж, але смешна. А, ўсё, Фоксі, так. Ну, гук просто такі раптоўны зусім, і, ну, вядома, можна злякацца. О, захавацца можна. Короче, ліки від депресії. Не, все ж таки мені подається, що на голову хвора. Даремно нам тут така. Валер'янку дають, некие засуджальные дзеянні, только про депрессию. Дедлайны выснажают вас, не мает мотивации для закінчення роботи. Модороби, що? Боже, ну просто не разглядеть. Не, ну, файна вельмі, што пераклад тэкстур. Блин, ну тут так просто не прочитать. Так, не обслуговує. Книгарня. Через цю наволочь. А яшчэ ж быў Джон Псіна. Так. У мяне квітку няма, не поедем никуда. Ех. Так, это набои до глука ці. Не, до ВП-70. Так, ось до глуку ўжо максимум. Піна? Ну, ён па гучнасці быў у разы два гучней за курку, пэўна. А зараз я яго, пэўна, выдаліў. Ён толькі на алёрце застаўся на донейшны, якія не працуюць. Адмяніш? Так, 15. А, ну, задача ўсё тая ж самая. Так, расклад, ТВ, зараз пагляджу. Десь яно мяне не падмонтавала. Вон з телефону туди. Не. А куди ти скинув? Так. Нормально. Мгла. ФСМ, что? Такое мгла. А, ага. О, яшчэ шутка. Тут що докладней? Зачинено, добре. Так, откуда я пришел? Що? О, який бок податься-то, ну? Левый бок. Німецький будинок. Що? Що это было? Що відбувається? Я натискаю на шафу. Вернее, і на тим же місці. Конейка. Соціологія. Ну. О, а що тут таке на столі лежить? Ти йо-моє, серйозно? Що? Do you want to allow public and private networks to access this application? Чому яно менавіта зараз тільки запитала? Так, викрутка. Зміна слота дочувальна. Отвертка нам спотребится. Так, а до тых дверей там можно достаться ці не? Не можно. Зачинено. Мабуть, за допомогою викрутки з шафи можна щось зробити. Е-е. Боже, маленький будинок ти, ну. Так, ну левое крыло оглядели, добро. Ну, один шлях застаўся. О, компьютер. А чаму тут только монитор, клавиатура да мышь? Где блок системный? Это ж не моноблок. Он не подобный на моноблок. Не, ну он занадто вузький до моноблоку, тим більше тут така води по типу 90 тисячне. З другого боку тут такий плоский телевізор. 2000, мабуть. Ніхуя, да? Раней бегалі па будынках, там зусім старыя тэлевізары былі. Захоўваемся мы ў магнітафонах наогул. І що? А, і з ними чорчина. Хлопцы! Что это такое? У мяне лекаў-то няма амаль. Ну, капец, я памер. Альбо не. Ну, гэты момант, конечно, з чортам псіны быў вельмі прышпільны. Калі б яшчэ, блядь, мабыць, крыху, ну, літаральна дробязь моманту раней праціснула, было б зусім выдатна. Ідэальна. Так, ну запобіжник ти отримав. Ага. А гэтыя дзверы цяперака зачыненыя. Тьху ты, божухна. Так цяжка дыхае, лякае мяне. Ага, добре, Фоксі. Ну, один удар, і я все. Ну, выйсце я тут таке бачив. Хутчэй за все, тут зараз буде купа почвар. Холера. Далі б шприц, ё. Без шприцу. Погано. А, так не прострелим. Ну зараз же ж вискакне. Эй, ну його у пеку. Зачинено! А куди? Кажы. Ё. Я не разумею. Што я прапусціў? Тут так мы запобежник взяли. Дзіўны пакой, конечно. Ды ж я не прайду да тых дзвярэй ніякім чынам. Ды і сэнс які? Э? А, і навошта? Там, конечно, на сцяне штось чырвоненькае. Гэй, пачварына! Адчыні мне дзверы, будзь ласка. Што забаглася? В каточки танчики с никому. Як? Ну і що робить? Таке. Все по графику. А. Но я опять только заснул. Ладно. Мабыць, пачнем на новую, ўжо просто адразу буду з пісталетам. Так, ой, я выбачаюсь, я яшчэ на латушак з разлёту, а то ўжо не могу терпеть. Для чого так я на платі кажу? Цікаво, а можна їсти у повітрі? Поїв. Нейкая эротыка пайшла. Як удало гэта дрэвы тут ляжаць. Ой-ой. Ось гэта мы нагарнуліся. Уткануліся. Та ні. Що, F? Ну що ти прийшов? Ну і? Галоўнае не забіць, ён маленькі. Ні, куди? Ні! Ні, ну куди ён побіг? Ну курва! Ну що ти за ж навошта ти під гэты стрел посунувся? Які ж Пацук, це проста няма слова. Ну, 100% я яго шукаў, божухна. Трэба знайсці таго, хто злуецца на абразы. А як ты абразіў? Ну, я сказаў «біч». А я ну такою лаю, ну не трэба так. Ага. До 4:00. Ну, до 4:00 то яшчэ непагана насамрэч. Так, WMP включив. Ага. Добра. Подруга, Відарин, подруга. Ну, по типу того, у мяне щось в голову назва не прыйшла. А, ну я бачу, ты казаў, так, тое, што завітаўся, казаў, тое, што там около цень Чарнобыля пайшлі. Ну, шумиху не пісілась від страху, навіть собак накормили майже істерикою. Що ж буде далей? Так, гульня захрисла. Коли я доходив. Добре. А, ну, тоді зараз на нову запущу. В грі присутні сцени насильства та розчленування людей. Я навіть не читав, не бачив, що там таке попередження. Так, ну зараз гульня підкріпиться. Декстер Бажанка. Пожаданка, ось знайшов. Так, а що я на чорний екран гляжу? Гульня? Алло. Так. АБС. Чорга за тобой. О, есть. Ну, ж таки не усім сподобається. Ось, правда, щось таке м'ясне. Тільки є таке момент. Мені б шприц знайти, ти йо-моє. Может, половое здоровье? Ну ладно. Пойдем в эту книгарню. Альбо это не книгарня. Арбіт. Щось там. Ну, так. Не, ну між іншим, сьогодні некалькі разоў гульня налякала. Ну, не гэтымі сцэнамі, а просто. Ну, пачваркі выскоквалі. Нечаканенька. Так. Ой. Ось не розумію, куди потім тікать-то. Ці, мабуть, щось забаглося і та печера мусила до аудиторії вискакнуть. І там щось натиснути треба було. Ось тут таке нас криху налякали. А! Боже. Дверка ж потрібна. Викрутка. Де? Що? Ну як? Де? Що це пришпіл? Так я ж казаў, тут толькі нават тэкстуры перакладзеныя. Чаму я два разы апынуўся ў сярэдзіне таго ж пакоя? Я нейкая. Ну, вось тут так я таксама лякаўся быў. Адзін з сённяшніх момантаў. Ой, скончыліся. Вампір набіўся. А, зноў паранены. А ты адкуль высраўся? Ну, капец. А, я хацеў з лепшым здароўем прайсці. Ну, я норм. Ну, вас пачуваю. Ну, як казаць, норм засынаю. Не ўлічваючы збітага графіку, то норм. Графіку. Ну, вось, і зноў тое ж самае. Дуже постоянно. Ты шо, куды тут? Так я, ну, всё. Отцом. Я був. Ай, не разумею. Так, дарэчы, паколькі я няслушна выйшаў, трэба зноўку адключыць гэту зярністасць шалёную. Так. Люблю я яе. А што? А, ўсё знікла. Ну, дарэчы, так. От вазьму пад дэманалагіста. Я спакойны, я спакойны. Ну, што рабіць-то, ну? Сука, дзверы зачынены за конт таго, што дзверы былі аўтаматычныя. Мы адключылі святло. А ё ключ. Да ну вы здзекуецеся, у мяне няма месца, ну куды мне гэта пхаць? Ключ ад класса. Ага. Прыйдзе сюды вярнуцца па запабежнік. Так, всё, вяртаемся па запабежнік. Так. Ну, у нас на канале, дарэчы, шмат эмотак з Іван ТВ є. Непогане. А, пожежный ключ, зламати шкло. Блядь. Боже, ну ні холери ж не бачно. Так, а я ж ніяким чином мені атрымлівалася ўзяць і ў руку. Ладно. А. Ты ё-моё. Ай. Ладно, скидаю яшчэ раз. А чаго это ключ? А, о, пожежного выхода. Что, это не ён? Уж пиздец з гэтым террором. Ой, гэта, мабыць. О, 49. Те-те-те-те. Музычка падабаецца, конечно. О! Пайшлі пабежнік. Ну, затое ёсць тыя мотачкі. Зноўку заглючылі дзверы. Ну так. На будучыню, так кажучы. Так, а можно мне все ж таки валерьяночки крыху? Жидкая, а? Дзесьці прапусціў. А, дарэчы, пад глоў жа ж ужо патрэбныя набоі. Што выкарыстоўваў. Ой, а калі там акатая пачвара з бензапілой засталася, дарэмна, напэўна, я ў гэта сло захаваўся. Я ж не прабягу ў такім стане. Існаванне, напэўна. Ну, не напэўна, а існаванне. Ну так, ось. Цікаве. Я ж зараз заб'юся, ви що? Так ледь дихаю. Не, не заб'юсь. Ладно. Атрымліваецца, скідае это шротник. По 70. Музыку заўсёды выключаць, а навошта? А, да нічога, нічога. Ой, не-не-не-не-не. Ух, гэта маглі забіць. Не, ну музычка ўсё ж такі шмат гульняў дадае добрая атмасфера. Ну, добра дадае, маю на увазе. Чаго вартая музыка ў тым жа ж трэцім «Ведзьмары»? Панку і гэтак далей. Не, ну чаму пакова? Ну, калі шмат трэкаў, і яны прыгожыя, ну не. Трэба шмат часу, каб яно надакучыла. Да дайте шпрыц ты, ё-моё, ну что за здека? Что это за гук был? Да я ж не пробегу насквозь. Ну, гэта зараз ГГ просто будзе. Ну, Вальхейму так, я ну дакучу там ўсё ж такі сапраўды няма асаблівай разнастайнасці. Таму іншым часам я ўсё ж такі ўключаю штосьці іншае. Ну, зрэдку, лянуюся часцей за ўсё. Ну капец. І оно тут така. Шприц! Знайшов, божухна. Дзіўна, і гэты не спрацаваў, як яго. Вайсбот чамусьці. А, ну ён ужо забанены. Я бачу, што забаніў. Але просто паведамленне мяне не знікла. І не выдаляецца. Пілнікі. Мгм. Ну, той же самый. Насамрэч невядома. ВП-70. Достатньо потужний пістолет, який стріляє чергою з трьох патронів. Ага. Не, гэта не новая фішка Твічо, гэта цераз... Ой, можна абагульваць паміж іншымі стрымерамі. Такім запыт скіну патэнцыйна небяспечных карыстувачоў. Не, яно паказвае вось якраз такі патэнцыйна небяспечны. Але справа ў тым, што ў мяне спіс пашыраны толькі Тодорам, ну, мабыць. Мабыць, Тодор з кімсьці яшчэ пашыраў цераз яго. Месседж один бан. Не, дык гэтая штука менавіта абагульваннем спісаў, яно якраз такі, ну, пэўна, спачатку, калі я пачынаў стрыміць. Ну, яно выглядае, гэтае паведамленне, не быццам бы вось якраз такі абагулен. А куды тая пячора падзелася? Угу. Заклинил. А мы якраз адтуль і прыходзілі. Ага. Дзіўна. З бензапілой той моб знік. Ага. Сам Твіч. Ну тады сапраўды щось новенькае. Не бачу такой налады, но зараз чамусьці войсбот не паспеў спрацаваць. Толькі зараз. На пачатку стрыму я яшчэ паспеў аднаго такога забаніць. А вось гэтага, що з-за таго, што толькі актывавалася гэтая налада твічу неяк ці што? Дзіўна. Добра. Так, а тут така, мабыць, пісталеты ляжаць яшчэ. О, так, адзін ё. Боже, на що это за інтерфейс такий дивний кліпав? Все равно мне нельзя. Ну, я бачу, що это под мобильное йде. Ладно. Туди. Так, погляжу. Look at this shit, man. They know you're a little bitch ass. You played yourself, dude. I got you on screen right now. What the hell is this, man? Suspicious user harasser. So Ну так, щось новенькое, тому что там просто потенційно небезпечные были ранее, а тут такого уже нават з описом ідзе. Мы харасмент, это всё. Ага. Ну, у мяне просто у АБС, у 7TV, ну, толькі эмоткі пропускае. Ну так, яны ідзе, як звычайна, гэта тычоўскі чат. Ну, рэйдэраў я таксама бачу, ну, это звычайна налада. Тут што? Ну, у чацерцах таксама бачныя. Там усё ж такі звычайная печоўская. Так, а ты дзверы я памацаў ці не? Ламані. А, ну, ось іншы інтэрфейс можа быць вельмі. А, пераробка журналів та газет. А, мы ў парк не вернемся. Что это было? Эх, жэтончыку няма. А, серьезно? А, можно прайсці. Ага. Так, а сюды ключ-картка патрэбная. Магнітны замок. Кого? Турникеты это? Ой, як мне, конечно, прыгадваецца четвертый Silent Hill из метро. Там на стенах было. Это, в тых сходах. Ну-ка, вельмі доўгі ходы былі. А, о. Мгм. Думаю, кот яшчэ зурачку, да. Яшчэ магнітны замок. А, ты пра мабоў гэтых. Джамі, всё дайшло. Это же хастик. Ой. Дзіўна, што яна не паляцела на мяне. Да ну не. Холера. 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 Ты... Курва. Ага. Отменили дверки, а. Они помирают, и навертаются, это почмура. Садака, дзяўчыны. А чаму тут така зачынена, калі я адчыняў магнітны замок? Капец, я. Я вось за гэтай застаўкі не паспеў ратавацца ад этого засуджального действа. Так, зараз будзе крычаць Фоксі. Не Фоксі, а вось гэта дзяўчына з ножамі. Руки ножницы там. Не атрымліваецца, трэба на час было прабегчы, ці што? Не, я просто папярэджваў, што там як будзе дзяўчына гэтая крычаць. Такого. Так, паспеў. Ага, і зачынілася адразу. Апошні момант. Шо, у мяне телефон разладаваўся? Такое можа быць? Яны ж казалі, што не. Uh-oh. Настолько холодно. А мы... Мы атрымліваецца не поедем. О, вось была там пачарна. А бач, а не скам. Шо? Іншую з цукерачкамі. Дзесьці яшчэ стрэліць. Бляцца. А, ну во. Не, ха-ха-ха. Капец, телефон всё. У нас больше нема ліхтара. А, ён по скриптах мусіў отличиться. Потому что вось нам дали вось гэты фаера. Дзякую, дзякую. Рады быў бачыць. Дзякую за біцікі. Добрага адпачынку. Ціхай ночы. Ну, так гаряче, щоб взяти. Ну, капець. Імена. Ага. Ой. Ага. Добраніч, добраніч. Надеюсь, без жаху будешь спать. Так, щось мне подсказывает, что хутка придется утекать от технику. Альбо нет. Еге. Ну, я ж гуляю, не знаю. Ну, по-разному люди ж понимают. Ну, то і набої треба забрати. Ну, зараз буде друга спроба. Это я гавкни. Ого. Я думав, воно активується після того, як я набої беру. Срака, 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 срака. Я захрас. Запився. Стяну. Не, ну ты ж сама сегодня лякалася некоторых моментов з гульні. Так, а мне цікава, а куды гэты цягнік праедзе, калі на гэтай чыгунцы ўжо цягнік ё? Ну-кась. А не дае прайсці! Ага, ён скрозь той цягнік праехаў, скрозь сцяну. Яно блакуецца. Вон. Мгм. Ось тут цягніку няма. Звуки давали подозрительные. Угу. А що з того боку? Ага. Заховаться по-доброму. На сторінку, як отримати таємні предмети. А щось я не бачу в этой сторонке. Ні, нема. Не, ну как заховаться, треба магнитофон внести. О, есть. Ух. Ну тут так уже з розпрацовщиків залежить куліями. Мусліфаєрів. Ой, жах. Який жах? Який жах? Який жах? Жах, я ж кажу, який жах. Ух. О, это карата. Как налякать. Отлично. Боже, мне все еще не скончились в этой темной коридоры. А это что такое? Ну... Не. Бедная кот. Так нельзя. На, я думаю, що за тупик таке. Ну, ты лук уже, конечно, не заделал. Отдыхай, Ра. Ага. Я поспел. И что, ты дали мне шлях заблокировал? Серьезно? Ну ты ж холера такая. А, ага. Уху-ху-ху-ху. Ні. Курва. І що? Це ж тупик. Виглядає, ніби сам би. А, ні. Трасса, а куди? А куди? Я не поспів. Оху-ху-ху-ху, а далеко прийдеться бігти. Дык назад там цягнік быў. Сраки. Да ось ХВ, ну ось намагаюцца налякаць. Нейкая пашвара нібыццам па цябе ідзе, дзесьці побач. Так, зараз сустракаем зноўку того маба. Назад не атрымаецца. Там тым больш 100% заб'е якраз таки цягнік. Ось сюды трэба было. Я просто не з таго боку пабег. Мабыць, там штосьці склалі карысненькае пазаду, а? А-а. Я ж сказав тобі не наближатися, тупий психопат, це доктор каже. Ти змусив мене зробити це з тобою. Хоча яка різниця, ти все одно, скоріше за все, зробив би це сам з собою. Нічого не пристрелив його, варто прослідкувати за ним. Так, а можна магнітофончик мне. Ё-моё, колькі тут шляху. Він туди пішов, а що тут така? Штина. Ой, не. Так, чакай. Альбо ён у гэты бок пайшоў, я не разумею. Rooms. Вот. А що лише? Туди не пройти. Чекай, а тут таке заховування. І мені не подобається, що там кабра моя. Ладно, все ж таки вернуся в этот бок. Наследую, что там ока. Это скрижевание, конечно. Мішу, який бок ти істя. Що тут таке має? Ідзе ми? Може, конечно, телефону больше нема. Не. Боже, хоть блуканіна почалася. Гэта що такое? Боже, на ФПС куди пішли? А, мы з гэтага боку парку цяперака. Во! Мы прайшлі нарэшце, мы вярнуліся ў парк. Так. Складанасць у тым, што, па-першае, у мяне няма слотаў пад рыдлёўку, па-другое, яшчэ трэба знайсці час, каб гэта. Пракапаць тамака. Так, чакай, трэба паглядзець, дзе дакладна. Дзе скарб? Ага. Я чешок, это что такое? Ну, так і зрозумів. Так, мужики, не того, не этого. Ага, тут только дверей нема. Халера, да я так памру хутка. Божухна, тут така гэты волат быў. А адкуль ты тут така высераўся? Капцы, мне шпрыцык трэба. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Божухна, тры такіх. Вас дакладна не забіць, не? Не, им пофигу. Им просто пофигу. Да ё-моё, не поспел пробежать. Палео, хе-хе-хе. А... Ой, дурань, трэба было. Ой-ой, трэба было захавацца. Я просто зараз ось якраз пратэсціў гэты скрыпт. Ну, не скрыпт, а дадаў да спалучэння клавішаў. Не буду забываться прыціскаць. Вы таксама дадаваць. Ну, мабыць, ён стрыміць пайшоў. Дякую. Так, все, пропустил. Давайте слетаем, захаваемся і будем намагацца гэты парк прайсці. Я спадзяюся, гэтая брама зараз не зачыніцца і не пачнецца бойка з босам. А, тут такое. А. Ага. Чорт, схоже, він закрив ці двері. Для чого б він це робить? На підлозі лежить ключ та батарея. Я візьму їх з собою. А кишені додатковые ты не хочешь с собой взять? Возьму, каже. Ну где? Так, батарея. О, ўсё, у нас тэлефон цяпер працуе, фаеры больш не патрэбныя. Есть. Ключ від вулиці Рональда. А. Лера, тут таке шприц яшчэ, слота у мяне нема. Тут так і зноўку запабежнікі патрэбныя, ажно два. А, я, мабыць, яшчэ раз захаваюся ці кімаць. Цераз тое, што ўсё экіпіяваў тое, што трэба. Дзе гэтыя пачвары з ложыкам? Я шуилась. А, ну вот. Яшчэ одна дзесьці, прынамсі. Калі не дзве. Так яны ж ужо даўно існуюць тут така. Ё-моё, божухны, як яго трусіць! А, гэта дзве побач і былі. This calls for a А вось і звонок. Ага. А мы тут такого все далей проходим. Уже 17 смертей. А, зрозумів. А, дык адна гэтая дзяўчына з ножамі нас праігнаравала нават, таму што мы з адной біліся. Яна просто ў цемры стаяла, я яе не прыкмеціў, і яна мяне не прыкмеціла. Кек. Мгм. Ой, гульня ось, як казала, вельмі доўга дзесьці навугліла. По ноге пробегала. Ой, а ФПСом-то як не вельмі добра. Ой-ой-ой-ой. Ну, грамадская суполка молодцы, яны вельмі якасную гульню зрабілі. А, ой, боже, намагаюся двері відчинити, а то стіна. Так, ключик пакуль тут тако викладаю. Так, зараз можам прабегчы на іншы бок. Волаты хутчэй за ўсё з гэтага боку і адчыніць дзверы вось на супрацьлеглым баку. Коткі, котачкі, так. Так. Альбо. А не, волаты не тут пока. Трэба неяк іх адцягнуць. Дупачки. У мяне там, я казаў, яшчэ ёсць трошкі і трошачкі. Ага, добраніч, Ніка мала. Рад быў бачыць. В адпачынку. Ой-ой, а гэта абыходзіць. Альбо не. Так, ну умоўна магу прабегчы. Да пабачэння, хлопцы. Так, ну павінен паспець я разбурыць гэты дошкі. А, норм. Фіга. Так, дзве побач. По левому боку. Ну, по правому якого я, да. Контейнерки. Вованки. Яно. Яно. Так, набої ДВП. Де ще? Десь зовсім побач. А, вон бачу. Так, все, рыдлёўку можна скласти и забрать ключ. Ой, что ты пердишь? Хавацца цяперака. Так, кропка захоўвання ў тым будынку і... А чаму б і не? Я спадзяваўся, што ў гэтых дзірках усё ж такі будзе М16. Яе ўсё яшчэ няма. Ну, ўсё непагана. Учора крыху дах на браме зрабіў, такі просценькі. А далей? У. Пан Рейнгіч, вітанчкі, дякую Лінзрейд, вітанчкі рейдерам. Так, як у вас справы, що рабілі, во што гуляліся? Ці штосьці глядзелі? Так, а що я казаў? Я не памятаю. Так. Казаў. А, паселенне. А тамака мы яшчэ ўжо атрымалі нарэшце смалу, за дапамогай якой можна ўжо будзе рабіць прыгожы дах. І на мяне чакае перабудова. Я хочу перабудаваць сваю хату всю цалкам. Так. Вітанушкі, сосновый байта, БТР. State of Play, гэта канферэнцыя, а чыя? Sony? А, Cry of Fear вы праходзілі? Не стрим по дахам. Да не, я зараз просто захавацца. А, всё, про Вальхейм дайшло. Ну так. Уж улічваючы, які складаны быў, ну, самы складаны дах, які рабіў, гэта быў менавіта форт. Не-не-не. Ну, а я вось упершыню гуляюся. Пусціў у свой час. Ну, гульня файная, падабаецца. Канешне, вельмі уражае то, што гэты рухавік то першай халфы. Але ну бачна іншым часам прасадкі, канешне, па FPS-ах. Так, ключ від вуліцы Рональда. А дзе яна была? Я гніздо чи ще щось. Ну, наконт яшчэ чагосьці я гучу адразу, як атрымалася. А, ну так, Sony Ericsson. Ой, за мной не бачна. Ён у нас разик разладаваўся. Развяртаюся, таму што памятаю, тут така брам, ёма. Да бяры ты дубіну, мужик, ну што ты такі дурны? Я націснуў і невядома, што робіць. Капец. Пусть мне пистолет не пернабіты. Ага. А навошта тут так мабы з'явіліся, мне цікава. Позаду толькі брама, якая за дапамогай карткі адчынялася. Там, і мы ўжо былі. А, дык стаўку ж трэба зрабіць. Яно ж просто так не працуе. Валер'янкі-то нема. Такім самым пачатку. Ну, дакладней, на мінулай кропкі захоўвання. Вось гэты парк і яшчэ ж сад, куды яшчэ можна было пайсці? Так, хлопцы чыляць. З паркам усё зразумела. Пэўна, тут так больш дзвярэй няма актыўных. То бок тут так толькі скарбы трэба было шукаць. Зачынена. Ага, дарэчы, віншую, так. З рулетачкай. Ага, гэта заблокаваў мне тут проход. А, не. Халера дурная. Да помри ты уже. Да что такое? Ну, капцы. Курва. Ганаровы квітучы парк. Ну, парку мы былі, а дзе тая вуліца? А. Ты мог только шлендается. Ой. Вибачаюсь. Так нічого нема. На что з посилку? А, Classrooms. Якось. Ё-моё. Что же нужно? Из половой. Вельмі станоўчыя водгукі. Цікава. Їх шприцку нема. Ну я бачу там копати, якщо хорор. Ну і по скріншотиках. Почвари хутчэй там як кринжовий. Ну тут таке так само. Ну, з другого боку, то так треба брати правку на все ж таки на те, що на старим руховику гульня зроблена. О! А теперь питання замість чого? Ну, ладно. Добавляемся отрымливать снайперское. Либо это пистолет. Але пад яго набоі частенько даюць, а вось пад снайперскую не вельмі. Ладно. М16! Сюды. Можна мне яшчэ шпрыз, а? Ой, набоі куди його були. Цікавий, конечно, автобус. Що, ви ти... Classrooms? З чого я не потягну? Які там турбування? Рекомендованные GTX 1070. Боже, ну чому я не пишуть ось на конт процесору Intel 7, 3 ГГц альбо подобны AMD. А я ведаю гэтыя Intel, ну я не ведаю, я ж прынцыпова AMD-шнік, я ніколі не цікавіўся Intel'амі. Чаму нельга напісаць адпаведна AMD? А, ну так. Кволікаў. Ужо глядзелі на гэтую рэкламу. Дык а шо, я тут так нікуды далей не прайсці? Студэнцкая юрыдычная рада. Далей не прачытаю. Мне падозраю ўсё ж такі, што цераз аўтобус гэта трэба неяк. Неяк не атрымліваецца. А, ну во, праскочыў. Дайте, будь ласочка, шприц. Ага. Дзе? Ну і дзе та дзяўчына крычала-то, ну? О, набойчыкі. На пачатку, конечно, шпрыцоў пхалі да халеры, а зараз вельмі зрэдку. Ну ладно. Так, прыйшлі. Дзесьці ж гэтага боку крык быў. Выйсце. Ага. Забавилася. Так, я яшчэ першы паверх не глядзеў, калі гэта першы, конечно. Што гэта такое? А шо гэта? А, гэта ліхтар! Ё-моё, замест чаго? Ну телефон же ж выкідаць нельга, это всё ж таки сюжэтная рэч. Ах. А, да глоку. О, всё. А, так. Ого. А не благосить? Батарейки тактичному ліхтарику не потрібні. О! Живем! Сюди. Так. Ой-ой, яшчэ адзін ляціць. Яшчэ колік. Ну, можна сказаць, што так. Рейнт, вядома, гульня, якая з задавальненнем праходзілася ў школьныя гады. Oblivion улюбленая, ну, Skyrim то Skyrim. А вось TES Online не зайшла. Там, ну, так сяк. Ну, можна лічыць усё ж такі больш фанату. Што TES Online мне казалі, што яна ўсё ж такі даволі падобная на Skyrim. Я такой: Ну добра, паспрабую», але не, я крыху пабегаў, адчуў увесь гэты пах вось гэтага ММО, і не, ММО мяне хапіла на свой час. Не может это. А. В. А, Эндерал, дарэчы, у мяне ўсё ляжыць і ніяк не ўсталю. Ну, у мяне яшчэ справа ў тым, што усталяваны будуць на свая зборка Скайрыму, і штось туды яшчэ дадаваць на 450 плюс модаў. Украінскай-то нема. На англійскай гуляць, то я шалею. А, так, а ты, дарэчы, Фоксі, можаш паглядзець, ну, канешне, гэта, напэўна, з камп'ютара. А Steam, сябры. Так, там, ну, Steam, імя профіля в правому боку. Я зараз покажу. Альбо не. Ну, ладно, дадаць друга. І там його код сябра. Ты можаш яго скінуць, а я кіну запрашэнне. Ой, так, боюсь же развернуць. На чистый. Но справа ў тым, што ўсё ж таки Skyrim же ж піша гэтае самае, ну, тэчкі наладаў там асобна, і яно ўсё накладаецца. Но з другого боку, я через Mod Organizer, пэўна, вывеў усё асобна, каб не магло не перашкаджаць, але каб не сапсавалася зборка. Чамусьці забыўся за гэты Эндерал. Збіраўся ж калісьці пагуляць. За Обливиану перапраходзіў. Скайрым сам. О! О, мы вярнуліся на гэтую вуліцу з гэтай пачварай. Ага. А навошта? Божухна, у мяне зараз голова плыве. Так, два запобежники до Хансен Сквер. Один в них был на станции, а какой-то там 51 гра, особливо якщо поїзд телефоном тут порядне. Ну, та добре. У мяне, мабыць, дзесьці ляжыць у гэтым спампаваны, толькі не усталяваны. Так. Ну всё, Пукси, я надослав. Просто треба подтвердить. А не, ўсё ж таки я выдаляў. Еха. Ну, яшчэ крыху ўжо страшна за шостую серыю, ой, за шостую частку ТЭС пасля Старфілду. Надеюсь, яны так не абсерыцца. Я щось пачынаю блукаць. Ага. Я ось з Нейрим, до речі, я нічого. Надіва. Ну, погано яшчэ дачакацца Skyblivion, але, ну, з другого боку, геймплейна, хутчэй за ўсё, будзе не тое. Дзіўна, што персонажы былі б нар. Ага. Нейрим. Мы я не чуў. Дякую, дякую за пораду. Я не разумею. Тут такая, это наогул другая глава. Мы просто зараз бегаем по локациям с другой главы. Ладно, лихо зим. Пойдем поглядим. Новый незвично. Ну, спадзяюся, там як без пераробкі інтэрфейсу ідзе. Ось. Калі там як на палову. А, мне не трэба вяртацца. Калі дзесьці на палову праходзіў Kingdom Come, у мяне просто флешбекі былі па інтэрфейсу з Oblivion'ом, і вось цягнула так. Ага, дякую. А ти з телефону ж спробуєш? Додать сябры. Мабуть, з телефону просто я непогано працюю. Але я, певно, з телефону я додавав когось. А. Гэта сюды гэты ключ патрэбны быў. Ого. А мабуть, яна просто недоступна ў рэгіёне? Разве это не дае? А, Не, а тая доступная, якая скідала. Ну, Фоксі, калі ты маеш на ўвазе, што яно ідзе, ну, яна ў цябе на аккаунце і ты хочаш перадаць, но то гэта не так працуе, гэта трэба набываць, вось у чым справа. Your Family Sharing, але вось цераз яго можна неяк вучыцца гуляць штосьці, але я хаваю, як яно там наладжваецца, там не дзяўбаўся. А, у тебя нема? А, ага. А. Цікава, а гульня доступная. Сторы, ну-ка яшчэ раз. Там, ну-ка. Так. Ну, через пошук я її знаходжу. Цікаво. Просто звичайно, коли недоступне в регіоні, воно просто так і пише, воно не показує. Там сторонку гульні. Дивно. Ні, мені крайофір захрани. Ні. Та ну буває. Ой-ой. Лепс, вітаночки, дякую за рейд, вітаночки рейдерам. Як у вас? Это уже 30-я серія по Kingdom Come атрымліваецца. Як прайшло? Чого цікавенькага? А, не дає платити. О. Не, ну дзе яна самая, ну? А, 27-я. Ну, ўжо хутка юбілей. У нас тут таке крайофір. Та що за помилка? Де? Чи що ти загубив? Зараз гульня вилетіла через те, що я... У мяне Classroom 6.29 подається. Зараз погляну. Так, 6.29. Покусили тетки, пришлось стать шикинфакером? Что? До гэтага моманту я, мабыць, яшчэ не даходзіў. Вось учора тое, што ты гуляўся, вось у момант з кветкамі я праходзіў, памятаю. Ой, гэта... Цікава. О, прыехала гукавая картка. О, віншую, віншую. А што за яна? Домова. А у ее XLR разъем там, ака? У тебя же динамичный з XLR, я так разумею. Так патреон-то і зараз є. Проста туды трэба пададаваць відэа. І вось сёння зранку учорашні разарваны стрым клеіў, дадаваў. Відосы то дадаю, але вось заліць так, ну, дакладней, проста пасты зрабіць на Патрыёне штось. І не даходзіць. Я ўжо набою пашар. Мене вось вторая катушка, ну, просто. Табе ўсё цішэй было. А, дык ён USB-шны. Дык, а, ну ты ж не далучыш USB-шны мікрафон праз аўдыокартку. Прышпіл. Конечно. Як там Ксю казала, фіфіне? Ксюша, з якой гулялі, гэтую марку мікрафонаў заве фіфіне. А, XLR USB? Ага, цікава. То бок і так можна далучыць. А чаму тады? Ну, тут такое ж таке грати. Ну, ми ж уже хастики гуляємося. Ага. Ну, яшчэ ж, мабыць, і нейкія фільтры ідуць на гэтым, у OBS у цябе дададзеныя. Ну і, вядома, цераз ПО аўдыокарткі трэба папрацаваць. Так, тады. Опа. Упершыню такую фірму чула. Так, а старонка, ты можешь адчыніцца? Не можешь. Так. А на онлайнере такое есть? Ого! Рынок, что? Ага, ось XLR. Мгм. О, дык там нават комплект OST плагінаў ё. Я бачу. Я дзіўна, маглі б і ўбудаваць, шчыра кажучы, у ПО тут плагіны. Апаратна працуе. Ну так, я вось на лайнеры паглядзеў, канечне. 714 рублёў. Блять. Ну так апаратна і мусіць працаваць. Ну проста цераз ПО ўсё ж такі кіраваць гэтымі наладамі. Так. Вядома. Так, тут выйсце, я яшчэ хачу іншыя нейкія глядзець. Не выйсце. А, кудысьці глыбей яшчэ сказаць. А. Бок яна ціха выводзіць. А. Не, ну, мабыць, дзесь там схаваная налады на гучнасць. Усё ж такі. Ну, я не ведаю, Фоксі. Ну, мабыць, наогул нельга штосьці даваць. Беларусь. Ой, тихо. Ага. Ага. 55 децибелов. Так. Пушки на сраку. А. Шкода набавил. Альбо не шкода. Ні халеры не бачу. Боже мой. Да уключи ты ліхтар, боже мой, дзёбень. Іх тры. Ага. Ну, мабыць, это ўсё ж такі мікрафон вельмі сапраўды. Да. Боже, ну яшчэ одна падшварана. Ну, лучше холера. Ага. Шур. У. Серйозного узровень уже. Ну, я у выніку пераглядзеў усё ж такі сваё меркаванне, і зараз у мяне ўжо ў чырвонай рысцы мікрафон, але не да перанагрузкі ідзе. Фоксі і іншыя кажуць, што ціхаваціста я ўсё ж такі размаўляю, таму я дадаў ужо да -5 абмежавання лімітр. Лепей было чуваць. Да ё-моё, яшчэ адзін. А трываласці ўжо амаль не засталося. Ну, учора, калі ў цябе быў, я у выніку ўключаў кампрэсар, каб чуць на фоне чагосьці іншага. Чайні Тагезер? Ну, гэта калі злучаны ланцугом і, ну, тамака божух нам. І гэта завецца. Платформер, о, паркур, усё гэта. Не, агульная гучнасць неяк ціхаваціста была, што гульня, што гэта. Ну, дадаць бы, шчыра кажучы. Ага. Ну, гэта было б добра прайсці з Ксё, напэўна. Ну, Ксюш працуе. Просто уяві сябе усе гэтыя крыкі ад Ксё. То Ксюша ж зараз зусім часу не мае. Ну. Таму пакуль не зусім бачу сэнс набываць. Чаму тут такая лямпа каля машыны? Што гэта такое? Ладно. О, захавацца можна. Ну, мне галоўнае самому неяк датрымацца да Новага года. Ну так, Лепс, можаш проста на крыніцы гуку дадаць налепіць gain у OBS і ўсё. Канешне, можа быць, штосьці там зменіцца па якасці. Як было б чутно. Не, я нікуды не збіраюся, проста ж жыць на штосьці трэба. Ну, я маю на ўвазе, тамака ё фільтры, якія можна ляпіць на крыніцу гуку, і тамака ё gain таксама. Не, гэта звычайны БСовская. Проста бярэш вось крыніцу гуку, тры кропачкі націскаеш, filters, тамака у audio filters плюсик і gain. І тамака дадаеш ужо гучнасць. Всіх поліцейського. Є. Ну, дарэчы, было б непагана. Так, а навошта мне драбіна, мне цікава. Чакай. Спачатку валер'янкі. Пусцім крыху. Лепс, ты праходзіў Cry of Fear? Куды я не мог дастацца? Чамусьці тамака падсвечана. А-а, не сюды. Сюды, мабыць. А-а. А куды? Чувашки, не дай мне відчинити ці двері. Так, ну если пришли. Не уже вертаться. Чистые туннели. Мабыць, я проста досыць блізка стаў. Да, это, конечно, зусім трызненне будзе. Ну ладно, ходим назад. А, што, Фоксі? За мышу? Каточак, які за мышу бегае. Штось новенькае. А што за гульня такая? А. Ну, паглядзім. Ну, то бок, пакуль яшчэ не раздаюць. Трэба нагадаць. Божухна, я за гусяў забыўся. Я учора не зайшоў, ты нагадвала. Я штось увагу згубіў. І гэта... Так я не зайшоў. Зараз, выбачаюсь, я хуценька нагароду забяру. У гусях. А, ну так, я бачыў сёння ў кагось на стрыме. А, не, то ў сціме стрым быў. Быў на старонцы ўбачыў. Божухна, як ён назавецца? Ну, у любым выпадку. А, так заўтра. Прыемней, ага. Ну, паспрабуй, мабыць, усё ж такі проста гейн дадаць і ўсё на крыніцу гуку АБСу. А, копікет, так. 150 срэбра. А завтра 5 золотых. Угу. Добре. Вчорашнє, сьогоднішнє. Мабуть, зараз послухаємо, тому що забудуся ж. Певно ж каточок, а пам'ять як у рибки. Так. Так, учорашні. Далі житло під панськими покоями. Ну ось, до речі, тут така гучності менавіта мікрафону додать, бо на одному узроўні з гульнёй. А, так. Ну, гэта учорашняе. Так, сённяшняе. Адчуваецца, што гук неяк якасней стаў, чысцей. І раней, пэўна, падавалася, што ну, норм па гучнасці. Ой, па якасці, а зараз яшчэ чысцей стаў. Ну, гучнасці просто дадаць і ўсё. Ну, я ж кажу, зараз. Ну так. Не, ну калі чысты гук, яшчэ не так будзе псаваць гейн, якасць. Таму ўсё ж такі раю паспрабаваць. Ну, мабыць, нават 10 децибелаў дадатковых наляпіць і павінна быць лепей. А распрацоўшчык, пэўна, якраз такі украінцы. Колькі я ведаю, копікэт, ці не, ці я памыляюся. Ці не тут я ж лендаўся? Проста ўзняўся вышэй. Чаму заканчивали? А. Broken World. Ага, выживать. Ну, графіка такая цікавая. Стылёвая. Станочныя водгукі. Колькі каштуе? 97 центов. А, ну это ранний доступ, версия 0.29. А там ока зомбари я бачу, ага. А. Цікаво. Ну так, вообще. Ну, я просто не бачу, що там сосейська її, бачу, що каточок його. Каточок. ПМО, файно як. Так, щось мені блуканіна почалося. Що ж таки сюди? Кудись у глибиню. А, та вар'яцкая белка. Поверка, божухна. Які там Ой, не пригадаю назву. Грається цікаво, ага. О, напевно, варто набить. 2 рублі на стімі можу закинуть. Думаю, куди я йду? Я ж вертаюся. Ну, гэтая вавёрка... Боже, я забыўся, як вавёрка на ангельскай. А, squirrel. Squirrel. А... Як же ж першае слово? Добраніч, Ліпус. Дякую, дякую, дякую ще раз за рейд. Доброго відпочинку. Побачить. А чуняй. А, Мед Squirrel. Так, ну-ка. Ні. Squirrel with Gun. Усё, прыгадаў. Во-во. Божух, на $10,5. Ну, ось Фоксі Танок пригадував. Як Epic Games, ну, гуляв ту гульню вар'яцкую. Я як трейлер убачив, одразу сказав: "Гульня года". Так питання, куди донатить? Ну, Patreon просто там так само є порог виплат. Гнок. Бо яно потім через Payoneer іде, а Payoneer там які дурновате. Просто у мене інших варіантів то нема. PayPal чомусь не проходить з України. Не глядячи на те, що ось гэта ліковий запис не я ствараў, а сябр. Ну, у РБ ніколі PayPal не працаваў норм. Я намагаўся далучыць з думкай паспрабаваць неяк хітрымі спосабамі выводзіць праз крыпту. Але нават просто на яго заданаціць чамусьці нельга. Ну, карацей, очень пагана. Ну, афіцыйна так, але не цалкам, таму што ён жа ж гэта, альбо туды толькі можна было закідаць грошы, альбо толькі здымаць, альбо толькі аплачваць. Щось там нейкія абмежаванні былі. А, ну выводзіць, во. Ну, я не лічу, що гэта цалкам працуе. А тым больш, калі аккаунт беларускі, там і з іншых краін не заданаціць. Я так разумею. Ну, як я. Застаецца у мяне Patreon да Twitch. А Twitch палову з'едаем. Я по колу хожу, ці что? Ё-моё, я по колу пройшов. А-а-а. Добре, що ліхтар без конца. Так, полову Twitch з'їдає. Все, что эти битчики, подписки, ён з'їдає полову. 90. Не, ну, слухта нейкая. Кого ваверку? Не, ну это дивно, что, ну, не 90, мабуть, так просто подается. А, литовские податки. Ну, калі у сакавіку у мяне першая выплата была, і яно з'ела. Ну, я дайшоў да парога выплаты. Ну, прыблізна роўна было. Выніку. А боже, яно ж на еўравую картку прыйшло. Я дакладна не скажу. Мабыць, і не з'ела нічога. Ну, менавіта вось дадатковыя падаткі. Ну, там ж агульны рахунак ідзе, які можна там у payouts паглядзець. І вось туды ўжо ідзе адразу тое, што з'ядае палову. Тэрыторыя Украіны можна дати бібліотеки лише таких держав. Ага. Норм. З першай падпіскі 4 еўра. А, ну дык тут такое ўжо рэгіянальныя нейкія прышпілы. Ну, просто ў Беларусі падпіска каштуе даляр 30 10 першага ціру. Ну, вось Нікмела за гэта казаў, у яго, ну, гэтаксама Словакіі колькі? Ну, нават да 10 даляраў штосьці першага ціру, ці 5, ці 6, я не памятаю. У Украіне прыблізна гэтаксама, мабыць, крыху танней на некалькі цэнтаў. Таму просто мабыць, залежыць ад таго, з якой краіны даруецца падпіска, колькі заплацілі. Але то недакладна. Альбо ўсё ж такі нейкае злучэнне да рэгіёнаў ёй, і таму так ідзе. Альбо нейкі ўсё ж такі намінал першага ціру ідзе, які агульны да ўсіх. А, ну во. Блядь, сюди нам треба було. Так, ну, давай зараз погляжу. Просто треба знайти період, де була одна підписка. Так, earnings. А, як я погляжу, коли тут така агульна ідзе. А, не, могу ж. А, 33 центы. Так, зараз. Виконаюся. Платные подписки 71. Напевно, на той день, где было полторы. Ну, інший день 48 центов. Ё-моё, голову взломать можно. Потом 41 цент. И оно не быццам бы по-рознаму ідзе. Ось у один день 2,5 было. Але там тады магло быць просто некалькі падпісак. Але гэта не гіўты, що цікава, гэта ось просто падпісваўся. Мабыць, усё ж таки ад рэгіёна залежыць. Спаты? О, ого, ужо аж на 4 амаль што. Палова багатых братан. Амазон. Ага, 29 центов. Цента. Ну так, это, конечно, шалёная. Чаму яно так? Не, ну я кажу, мабыць, менавіта той, хто аплачвае падпіску, мабыць, ён просто знаходзіцца вось дзесьці якраз такі рэгіёне, дзе падпіска танней, і яно так і налічвае. Добраніч, Ленар, рады быў бачыць. Ну так. Карты. Ну, затое ты азнаёмілася і працуеш GeForce Now. І можна за дапамогай яго гуляць ўсё ж таки. Атрымліваецца так. Ё-моё, я вярнуўся. А, чакай. А, я бачу. Яны пазначылі. Вось, крывя, вось, не, нема тут така шкла. Ай, капц. А. Ну, все роўна, конечно, прыкмеціць гэта. Пэўна, і побач, але ну можна спакойна не звярнуць увагі. Ну. Я ў шоках. Мы шо, вярнуліся будынак з першага акту? Сур'ёзна? А шо, этой дужки не ломаются? Ну, это добра, калі такая разнастайнасць. Я яшчэ ж, я ж казаў, я па зніжках спакусіўся, набыў Frostpunk першы. Я ж просто падаў заявку на, мабыць, пашанцавала б на другі Frostpunk, але, ну, падаецца, распрацоўшчык не выдасць ключ. Так, якось ключи. Requested, не. Що у статусі requested. Що це було? Тільки жахастики від Чиласарт. Чиласарт. А гэта ты маеш на увазе, якія стварылі вось гэтыя Classrooms? А, ну вось. Ад краіны ўсё ж такі. Боже, навошта мы ў гэты будынак вярнуліся? Так. Ну таму ж менавіта ж па гэтаму і існуюць донат пляцоўкі. Я адэкватнымі карыстацца не магу. Там, канешне, грошы бяруць, але не так шмат. Не, ну ё умовы, за дапамогай якіх можна зменшыць. Что это такое? Чалавек кнігы. За дапамогай якіх можна зменшыць колькасць, ну, грашэй, якія Twitch з'ядае, але гэта трэба, яны ж пэўна змянілі партнерку. Ага. Партнерка цяпер пэўна не ўплывае на колькасць выплат. Ось, менавіта вось адначасовыя падпіскі важлівыя на працягу 3 месяцаў. Там на 60%, 100 подписок на працягу 3 месяцаў, каб былі. адных людзей, каб былі падпісаны, а на 70 тое, што было, это 300. Ну, це карацей. На Patreon так. Ну, Patreon просто пагана тамака, што няма выплат, ну, менавіта платежей ну, у один час, а не по тэрміну. House Restored Edition. Не, ніколі таксама на крыпту не. Ну, калісьці хтосьці з гледачоў пытаўся, а Серджо, пэўна. Ось. Я ўсё думаў над гманцом, які там АКЙО. Ой. А, Binance. На Binance патрэбныя пашпартныя дадзеныя, я ўжо пабаяўся туды рэгістравацца і таму іншы гаманец выкарыстаў. Мабыць, ё абмежаванне неяк, ну, мабыць, трэба адпаведны гаманец, я ў гэтым не разумею, шчыра кажучы. Зрабіў гаманец, і гэта ўсё. Ага. Нестаноўчыя водгукі. Ага. Псіхалагічны горар. Так, а што там у перакладах? Украінскай няма. Не, но ёсць ж ананімныя крыптагаманцы. Ось по типу Trust Wallet. А ось просто Binance же ж ён. Что это было? Ён па ўзмаўчанні для любой краіны патрабуе пашпартных дадзенаў. Так, вось тамака было раней заблакавана. Як цяпер туды патрапіць? Мабыць, з іншых сходаў? А, украінізатор, то добра. Ё-моё, і тут таке заблокавана. Трасса. Ого, ён дамажыць. Та памры ты! Да. Трэба вогнепальнай зброяй не забіваць. Какой стрелой. Трубку палил. Хе-хе-хе. Прикладу. А, ну. Добра. Ну, сам крыху. Але перакладаць на стрыму я не дам рады. Просто. Ну, маю на увазе агучваць пераклад штосьці. А мы. А, ага. О, дарэчы, у нас да гэтага пісталета ўжо набояў хапляе. Да, халера, набоі скончылись. Да поднабей ты! Ожух, ну які ён павольны, гэта капцы. Пагана, што на гэтую зброю няма ліхтару. Двух стрімеров сёння ці ігры праходзяць. Ага. Просто помри ты, блин, шматок лайна. Ну, атрымліваецца ўсё ж такі жахасцікі, ты глядзі. Толькі усялякія тэхналогісты. Дык а чаму? Глядзі, жахасцікі, так. А, перчатки розныя. Цікава. Ну, гэта вельмі файна, калі гульня нелінейная ўсё ж такі. А, ой, я пропустил. Я списал. Смешно, что после того, як тобі Twitch додає виплату, з тебе ще знімають 5 доларів на обслуговування системи. А я щось не пам'ятаю такого. Мені, певно, так не було. Дивно. Наколькі мені прийшло? Ой, ладно, зараз полезу в банкінг, погляжу. Так. Добре. Отчепитеся. А, я ну только за 3 месяца, пам'ятаєте, что? Ти холера, я ну пам'ятаю за 3 місяці, ну серйозно. Ну, у сенсі з 50 доларів. У мене порог 100 йде. А, ну, певно, 93. А дык справа ў тым, што каб зменшыць парог выплат, тамака штосьці вось патрэбнае. А, зараз скажу. Так, update your payout method, reduce fees and gain access to learn more. Так, чекай, а switch now. А я ж, певно, натискав switch now. Я бачив вось гэту абвестку. А, ага, смс-код. А от і з смс-кодамі вельмі погано ўсё. А не. Прыйшло. А вось все не прыходзіць. 8, 5, 7. Так, ну зараз погляжу, що мені. І яно нічого не видало. Перекинуло на сторонку афілейта. Так, ще раз. Не кажите, что я ще код смотреть. Ладно, пам'ятай. Комп'ютер. Ой, ой. Так. А, ну так яно ж тады хоча змяніць метод оплаты. А тады, ну, з улікам месцазнаходжання я ўсё ж такі лепей гэтага, напэўна, не рабіць. Один біт по якому курсу? У один біт. Ну, я хв. А, ну, менавіта калі набываць 100 біцоў, даляр 68. Па выплатах. Зараз скажу. $1. А, ну $1 за 100 біцоў. Ну так, атрымліваецца 1 цэнт 1 біт. Ну, на выплату менавіта. Вось таму я нічога і не змяняў, цераз тое, што не хачу кранаць ужо наладжаныя выплаты, бо яно працуе. Ну так. Ой, Ева. Ну я ж кажу, патрон ужо ё. Проста я туды буду заліваць запісы стрымаў. У опісе. Donate. Першая спасылка Patreon. Ну, ты ж памятаеш, Ксюш, ну, Ксюха ж задонатила там, ака. Ну, ты подмік, подкаст, ну, ось. Это таксама XLR? А, ну, то бок дынамічныя мусіць быць. Так, дзе той лайнер? А, на лайнер яго нават няма. Лул. Дынамічны для стрымінгава. А, ага. Так, Диодные. Windows 320. Ну, по-доброму, конечно, это все неяк потестить. Ну так. Не, ну дынамічны, я уже цалкам згодны, што гэта сапраўды карысна вельмі. Таму што мне тут так шумадаў, ён хоць і з'ядае усе шумы, але, ну, ён і гук іншым часам псуе. Ну, вось мае ўздыхі гэтыя чамусьці ён прапускае на ўсю гучнасць. Ну, насамрэч, што кампрэсар ужо адпрацоўвае, але, ну, каб не прапускаў гэтыя ўздыхі, ну, не адпрацоўвала. А, што яшчэ? А, ну і крыкі іншым часам не прапускае. Які адсотак? Ой, я хв, ну, не такі шалёны. Я просто не могу зараз паглядзець, таму што трэба VPN уключаць. Не, ну не зусім хв, а просто не памятаю. Ну, не штосьці шалёнае такое. А, ну жраць таксама можна жэрці. Ты, ё-моё, я памру зараз. Не, значна менш за палова. Были маленькие детинки в парку играли. А, гэта мы читали. Не, щось погано, треба на нове. Ні, ніби подрихтоване. Мне падаецца, там максимум адсоткаў 10. Ну, Фоксі, насамрэч, тут такая справа не ў мікрафоны, а ва ўсіх гэтых шумадавах, якіх я выкарыстоўваю. Бо інакш вы б ашалелі ад гэтага. Ад гукаў клавіатуры, мышкі, ўсё гэта. Двері чомусь не відчиняються. Йдем. Я мяркую, я выцісну з гэтага мікрафону, што мог. Так, это мы читали. Ну, менавіта из-за того, что так адбываецца. Менавіта из-за того, что просто прыбраць шумы. А, ну, 10%. Ну, зараз да прыкладу. Так. Ну, гук будзе зусім не адпрацаваны, таму што ў мяне трэба перапрызначаць плагіны VST. Ну вось, гэта ўжо ідзе. Так. Чакай. Кампрэсар працуе ці не? Не, пэўна, не працуе. Ці працуе, я не разумею. Ну вось гэта без бродкасту ідзе зараз гук. Так, ну павінна ж быць чуваць клавіатуру ці не. Цішэй і горш. Ага. Ну, а. Ну, гэта амаль родны гук мусіць быць. Так, а чаму яно на 10? Так, калі я бліжэй. Ага. Ну всё, кампрэсар не працуе, таму што ну, ён у мяне на ВСТ. Не чуеш? Ну зараз за гульні. Ось мышу чуваць. Павінна было. А чаму? Ладно, пакуль вярну, як было, напэўна. Ну а па якасці што, як? Ну, штось змянілася там ці не? Ну, я па замове, конечно, не паржунькаю. Мои любы налады. Так. Здесь 43 евро. Ну, FDUS я наогул таксама такую фірму не чуў. Што мяне насамрэч раздражняе, калі чуваць клавіатуру, мышу. Чаму ж цераз бродкаст і пайшоў? Всё это фильтровать. Угу. Ну, так, комбинированно, конечно, будет дороже. Дык а сэнс ад комбинированного тогда? Ну так. Вось таму, што кампрэсар не працуе, таму вось ён няроўны. Всё, вяртаю, як было. І ён плавае таму, што я просто гляжу ў іншы бок і, ну, яно, ну, цішэй, калі ў іншы бок ідзе. А кампрэсар жа ён всё раўняе. Я просто могу спакойна, я вось, ну, вось, вы ж бачыце пакаточку па вэбцы. Я вось зноўку гляжу на правы бок, і гучнасць аднолькавая. Ну так, ну у нас же ж аднолькавыя мікрафоны вообще. У яе толькі рознакаляровая падсветка, і ўсё, уся розніца. Ую. Така яшчэ дубінка. Это надо будет читать, ага. Ну, кандэнсатарны вось якраз такі вось прышпілы з захопам усяго. Ну, за гэтага брадкасты я ўжываю. Ну, гэта досыць папулярны мікрафон. Я там яго на стрымах убачыў, паглядзеў, мне вельмі спадабалася і кіраванне ім, тое, што просто бярэш і тапаеш па гары, і ўсё, мікрафон выключаецца, і адразу бачна, выключаны ці не выключаны. Але я ўжо казаў, я іншым часам магу і не прыкмеціць, што я яго выключыў, не гледзячы на тое, што падсветкі няма. Ну, падсветка выключаная. Блин, выключана. Жахліва. Ну, таму што ў такім выпадку ты вымушаны сядзець у адной пазіцыі. Він заўжды прыходзіць на те саме місце дзень за днем. Дивлячись на це так, ніби це було тільки вчора, незважаючи на те, що це сильно йому шкодить. Він не хоче зупинятися. Він наполягає на користі від цих процедур з терапевтичних причин, але я не вірю в це. Він не сильно хоче відповідати на питання щодо його особистого життя, та становиться надто агресивним, коли нагадує йому про ті події, що призвели до цього, що він називає чорним днем. Його шкільне та особисте життя — це закрита тема, коли йде мова його емоції та страхи. Одного разу він. Я не поспіваю. Думка більшість його слів — це не більше, ніж просто слова. Я не побачив доказів того, що це справді стало причиною його недугів, але доз ліків я підвищив. Він потребує додаткової медикаментозної допомоги. Так. Тільки софтом можна було. Та ну, гемор. Ну так, це незручно. Ну, альбо яке-небудь просунуте, ну, менавіта стрімерська гукавуха, типу этого XLR, якої шмат кнопак кіравання розных, і гэта яшчэ пад рукой трымаць, і каштуе яно. Сраты калі. Люди бомбить, і ти видикать. Одне і те саме. Ну, амаль, так. І ну ж таки йо. А, я маю. Блін, коштує 2000 євро. Трасца. А от той XLR, пэўна, 700 даляраў каштуе, ці колькі. Ого, XLR. Калі не танней. 2000 евро. Капцы. Ёперная мать. Божух, ну а що так ФПСом-то погано стало? А! Є там ти талон студийний. Да ты издекаешься. Ну забивай, забивай. А я хв, що він робить? А, еталон студийний, йо. Ага. Ну, студийне обсталювання, звісно, дорого коштує. Ні. Так, ладно. Час брати тяжку зброю. He always comes back to the same place day after day, just watching it like Ну так, ну що. despite the fact that it causes him tremendous anxiety. Не, є ж менавіта спеціальні He insists примерські the eyebrows can прилади. He doesn't respond well to questions about his personal life, and became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day. Що, покуль розмова не скончиться, ми не прибіжимо, бо я відкидаю. Один раз, мені подається, откинуло назад. Ага, яно відкидає. Покуль розмова не скончиться, будемо без конца бегчи. Give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. Сьора, Claims the extra medication helps. Ага. Не, ну до 200, вядома, лепей. Так, ну що, зараз добіжимо. А, потроєний стріл. А можна без потроєного стріла? А як режим пальби? О! Ага. Можно переключать. Мгм. Ага. Да вы жартуете, ці что? А ты давай перенабивай паўгадзіны. Дурень. Ты. Божух, на зноўку гэтай лайну слухаць. А, сертификат на Amazon. Мгм. Ну, это жахастик там. Чему удивляться. Ну все, давай, балакай. Always goes back to the same place day after day, just watching it like it was Я уже хочу главу просто скончить, можно идти отпочивать. tremendous anxiety. He insists Угу. He insists it's with Jeremy. Ну так, I remain skeptical. He doesn't respond вельмі приємно. about his personal life and became extremely Ну, я ніколи Амазоном не користався. to what he insists Там якийсь певний термін доставки, ну, почекати треба, бо звичайно ціні. Life were no-go topics when discussing these feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, А, 4 дні? Ну, так норм. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. He claims the extra medication helps. Щось тяжкая зброя рады не дала. Ладно, попробуем, спробуем потроенным стрелам. Да где ты дверь, да ё-моё. О. Да ну не хрась, не дурень. Капцы. Тепер набивай ты, божухна. А то ёлупа. Що я говорю, М16 чекав, як... Ясно. Що? А зараз від чого він помер? Ой-ой. Режим пальмы не изменить. Бла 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 бла. Place day after day, just watching it like it was yesterday. Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists Ой, зараз бачыць, што ён адкідае, пакуль ён не скончыць балакаць. Reasons I remain skeptical. He doesn't respond Ну, адкінула. Questions about his personal life and became extremely angry Мытыся? Events prior to what describing as А што такое? His school and home life were no-go topics when discussing his feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. He claims the extra medication helps. А, сапраўды. Маеш рацыю. Да вы здзекуецеся, ці што? Триггер на Пауэрса. А. А. He always goes back to the same place day after day, just watching it like it was yesterday. Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists on returning. Супраць іх змагацца. Reasons that I really 6, 7, 16 я большага чакаў. He doesn't На большае. Questions about his personal life and became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day. His school and home life were no-go topics. Я яшчэ раздражняе кожны раз гэта слухаць, бегчы. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. He claims the extra medication helps. Ну, скончыў. Яшчэ як уваходзіш, чамусьці ўсё так расплываецца, бачнасць паганая. Не храсні. Теперь набивай ты, дурень, божухна, ну не могу. Капец, такие уже. Павольны. Так добра пачаў, і палову здароўя ўсё роўна змарнаваў. Так, і што зараз рабіць? Цемры бегчы, то капец. Ладно, бярэм пісталет. Ой. Ну, жахастик. Не, ну я, конечно, не могу змеешь, но все ж таки. Лучности под жахастики. Ну, бля. Что, мы вернулись? А. И это деле одного этого побежника. Но я зараз хворое ухо не чапляю. Я щось сьогодні почитав, що після середнього атиту воно не одразу увесь слух вертається. Певний термін повинен пройти. Яка? Так, ну справа тим, що це все ж таки тільки один запобіжник. А нам потрібно два. Ну, я напевно така і була. В оригіналі. Я давно глядел, я не пам'ятаю. Так, я ще ціль вийшов. Що за пришпіл? Боже, ну теперь-ка выйти, значит, да вы здекуетесь. Змінилося якось. А, та коточка. Да не дає чинить двері. Я ні холери не бачу. Не, я так потону. Не подстригчися. Ну, як отсюда йти? Ну, я ж уваходив через гэтыя дзверы, чаму яны заблакаваныя зараз? Дакладна памятаю. Ну, через другі паверх пайшлі. Што тут такое? Як сюды сысці? Ё-моё. Тут які. Я за свої голоси нічого казати не буду. Ну, а що такого з довгим голосом? Капці. Юля, я. Ну, у яго кніга замест галавы, але ён чымсь нейкая аўра б'е. Непрыемная вельмі. Боже, ну я хочу гэты запабежнік просто прынесці, таму што у мяне вольных слотаў-то няма. З другого боку на тых сходах зноўку. А сэнс які? А, не, дык я тут так і быў. Як не выйсці з будынку-то? Я зараз зноўку па колу іду. Ну, не бачу сэнсу зараз захоўвацца. Ці ліха з ім. Воу. Прыгажуня. Хе-хе-хе. Мабыць, неўзабаве это і адбудзецца. Цукерак я учора змарнаваў крыху, а дарэчы, можаш паглядзець, колькі ў мяне? О, пятое место. О, ну, 30 тысяч, ну, 300. Ну, я такая. Боже, ну так як не выйсці отсюда, ну? Ну так і вядуць. Далей. Выйсце не працуе. Выпустить меня. А, я не через двери увайшоў, я через трыбіну, вось, через акенцы. Далёка. Скажыце, што мне плыць трэба. Ага, ліхтар выключаецца адразу. Вадзіцца. Я што так і не ўбачу нічога. Да, няма, не дае мне адчыніць дзверы. Дзверы, так. Летів, сеть сову, жена дерева. Ага. Ё-моё. Не, ну это просто здека. Ідуць нібыццам бы сюды, але не. Тамака нічога не адчыніць, тутака дзверы не адчыняюцца. А як мне выйсці з гэтага будынку-то, ёма? Ну, таксама гарная. Ну, мінулае ўсё ж такі папрыгажэнне. На мой смак. Ну, вось так. М. На другім паверсе ўжо ўсё аглядзелі. Так, на чацвёртым таксама нічога не было. Ах. Бачна, што ва ўзросце. А пэўна ж гэта акторка нейкая, щось я вельмі твар знаёмая. Частина 12 років, якщо не 15. О, як. Ладно, яшчэ раз по другому поверху. Містерн. Ну, дзесьці ў нейкім фільме я яе бачу. Так, як яшчэ раз. Божа, а як гэта пішацца? А, во, Шарліз Терон. Так, МДБ. А. Mad Max. Так. Творка. А, у The Boys яна здымалася. А. Семейка Адамс. А, агучка. Угу. Это мультик. А, Прометей. Хэнкок, ага. Ну, ось. Дзе мог убачыць, я хочу. Так. Ти слів? Ну так. До разнастайнасці, хоць не цішыня ў чаціку. Мне прыемна сидеть паразмаўляць. Дякую, це вельмі прыемна. А, ну так, The Boys, а дзе яна там, у якой ролі? Я ўжо хачу дачакацца, калі да выйдзе ўжо сезон, і пагляджу адразу, атрымліваецца, я глядзеў першыя два, то яшчэ я магу два новых паглядзець потым. Вось я не памятаю ў The Boys'ах. Ну, мне падабаецца цераз тое, што там якраз такі гэтым супергероям, якія вось бегаюць у трусах і з гэтай суперздольнасці, вось тое, што я не разумею, не люблю, даюць якраз такі пасрацца. Таму мне зайшло. Миротворец? Гэта з Джоном Сінай? Я, падаецца, толькі назву ды постер бачу, а щось не глядзеў. А гэта ж, напэўна, ўсё роўна супергеройская. Я просто супергеройская, я ўспрымаю толькі Железного человека і ўсё. Серыял? А які? А гэта што, не фільм, гэта серыял «Миротворец»? Ой, а я спытаў як, гэта фільм, карацей, гэта серыял. О, що? У мяне адклалася ў галаве, што я спытаў, ці гэты фільм. Так. А, высокі патэнцыял. Ага. А я ж щось не чуў нового. Дык гэта ж той же самы фотаздымак кінуў летась. А, чакай, не, трэці паверх зачынены. Да ё-моё, чацвёрты зачынены. Да куды, божух, ты бегчы, задзяўблі сваімі лабірынтамі? Это бок комедия. Я не думаю, что это комедия. Ну, я просто бачу щось супергеройскае, я гэта ігнорую. Ну, не маё это, не люблю. Что, мою лаянку замьютила, ці што? З'еў гэта самае? Бродкаст? Так, ну а калі соскокнуць, я заб'юся. Ну, тады варта паглядзець, калі гэта камедыя. Ну, спадзяюсь, там якраз таки сцябуцца над гэтымі ўсімі героямі, так званымі. А ён ужо цалкам адзняты ці яшчэ выходзіць? А, то бок уже можна. А, усяго адзін сезон. Ага. Зразумела, зразумела. Дякую. Так. Ну, на чацвёрты паверх. Ужухны, я не разумею, у мяне няма драбіны. Я не магу выйсці так, як зайшоў. Іншыя пазачынялі. Вышэй не ўзняцца па сходах. Ну, там і няма. Ну, я такі крыху неадукаваны. Ну як неадукаваны? Я не зусім ведаю, а што яшчэ Джеймс Ган зняў. Чакай. А яшчэ ты заходзіў? Заходзіў, ты ё-моё. Я адсюль прыйшоў. А, Стражи Галактики. Так, тоже так само геройська. Ай, божухна. А, ну яшчэ з умоўна супергеройскага я Хэнкага глядзеў, але то ж камедыя якраз такі таксама сцёб. Ну так, але ось я ж кажу, я менавіта з таго меркавання, тое, што там пасрацца ім даюць. Шо? А навошта гэты пакой? Ладно. Ну, гумора так, на жаль, мало. Но ўсё ж таки галоўная ж фабула якраз таки як гэты хлапчук мусіць знішчыць ўсю гэтую карпорацыю з усімі гэтымі ляснутымі героямі, гэтым, як яго, з лазернымі вачыма, вось, галоўны ж антаганіст павінен памерці. Неяк ж яго павінны знішчыць. Ну, на гэтым, напэўна, серыял скончыцца, таму гэта будзе цягваць да апошняга моманту. Такая, там вадзіца, ну-кась. Божухна, я не разумею. Ну, яшчэ непагана было, калі дадалі адначасовую ролю гэтага, божухна, са звышнатуральнага Эклса, ці як ён там аказаецца. Та пэўна, ніколькі. Я па большай частцы зараз бегаю, блукаю. Я ж, дарэчы, дадаў камбінацыю клавіш, трэба толькі не забывацца. Таму, калі што, я магу зняць гэты цяжар з плячэй і рабіць вось так. Оп. Ну, гэта на будучыню. Дадаў. Куды ісці ты, ё-моё? Я ўжо тэлефонам бегаць. Чым кожны раз на пісталеце ўключаць ліхтар. А, я кажу, магу зняць цяжар з плеч і гэта рабіць, ну, дадаваць уласнаруч, таму што я прызначыў ужо да спалучэння клавішаў лічыльнік смерцей. Мне галоўнае не забывацца яго прыціскаць. Это спалучэнне. А, так. У нас знаёмае прозвішча, ну-кась. Як так? А. І... Ой, не. Ну, мне щось не вельмі, што кажучы. У мяне такія ў падлеткавыя, ў дзіцячыя годы крышыхай была спадарня Міла Йововіч. Што рабіць? Куды плы? Куды цякаць? Ну, такое ўжо справа густу якраз таки. Усунуў цэлы зоопарк. Я не ведаю, я просто по колу уже 5 колаў, напэўна. 5 кругов мотаў. Так, Google. Бо я уже не вытрымліваю. А, так. Тры сястры і два браты. Ого. Так, гэта у нас краю. Волк. Тро. А... Ну, штось я гляжу, праходжанне 4,5 гадзіны на ютабе. А у нас ужо трэці стрым па ёй. Так, а цяпер яшчэ нейкім чынам знайсці момант гэтым запабежнікам. Божух, ну я сам сабе заспойлерыў, дзе я знаходжуся. Это яшчэ менш за палову гульні. А, ну, мабыць, палова гульні. Так, ужо побач. Ой, зусім побач. Яшчэ далей. А, ну ўсё ж такі крыху болей за палову прыйшлі. Так, 8 драбіну знайшоў. Вось. Всё, ён патрапіў у гэты будынак. Навошта ён тут так плавае? Шо? Шо? Дзе? Куды? Каго? А, трэба было паплаваць. На, гульня вылетела. Куды я ўсё гэта шукаў? Так, ну каб пераканацца, дзе ён там праплыў. Так. Де? А, сур'ёзна, з гары просто. Тихо ты, божух, ну яшчэ здагадайся. О. Усё ж такі трэба было паплаваць. Так, дзе гульня? А. Ісі. Дзе яно? А, во. Хто? Хто? Віншуем з цукерачкамі. Ой, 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 ой. Так. Гульня, а ты захопішся? Ну, будзь ласачка, захапіся. Не дзёбі мне галаву. Ах. Вінники. Знову захрасли. Та й. А. Даємо ще раз. На, зрадник. Так, зараз я з телефону погляжу. Так, гульня, захапіся. Ну што яно пердзіць-то? О, захапілася. Так, зараз я ўжо з тэлефону пагляджу ўсё ж такі. А, якраз такі та, аб кім я падумаў, калі ты за вікінгаў напісала, прыгожа, прыгожа. Так, Капец, гэта толькі адзін запабежнік мы зараз знайшлі. А зараз яго толькі выносіць будзем. Вось трэба было сюды, а потым тут так проста з гары праплыць. Ну тут, ну, здагадайся, яно ж падаецца, што нібыццам бы блакуе, ну. А, капцы. Ой-ой. Её проблема. У мяне няма месца ў кішэнях. В гэты момант я не прадумаў. Мабыць, тут такі другі запабежнік є. Так, і потонуть можна. Що, глядіть, що тут таке ще? Жахнуло, пливі ти хутчей. Ага, молодец, не дает иметь. Или з другого боку, побіжник, які у воді, то не вельми добра думка. Та ну, ні. Фух, я вже злякався, що я в текстурах закрав. Так, все, хутенько усталяем дробину. И вернемся за побежником. Запобежник, так. Так, ну добра. Запабежнік. Маем. А пытанне цяпер, дзе другі знайсці. А яшчэ прыгадаць, як вярнуцца. Ну так. Вось вырашыў, здаецца, главу дапрайсці, капец. Якое? Так. Дзе ж другі шукаць? Так, капец. Які шлях зрабілі па адзін запабежнік. Гэты шпрыц я не выкарыстоўваю на чорны дзень, так кажучы. Цікава, вось гэты цягнік быў ось так стаяў ці не? Не, всередині не потрапіць. Дзе ж другі ты шукаць? Мама, дзе ў парку праглядзеў. Пытанне, дзе? Тип. Ага. Графоніста нават. Вельмі графоніста. Прыгожа. Вот и сюжет. Так. Украінскай няма таксама. Угу. Ну, Тома, конечно, нормальная гульня. Ад канцоўкі Сомы ці чаго? А, менавіта гэтай гульне. Тут будзе, мабыць, пагуляць. Дык што, атрымліваецца, парк нам бескарысны. Траўма? Чаму менавіта траўма? Норм же ж прайшлі. Было цікава. За гуках тых рыгаючы. По сюжэце? Да, ну там это было ўжо зразумела, што хлопчык та вось. Ён просто не зразумеў, што, ну, як бы клонаванне не азначае, што его сумленне перанесецца ў новую асобу. Ну, калі ўжо на фінале яму там, ну, амаль перад фіналам сказалі, што вось, лічбуем твоё сумленне, вось гэта ўсё. Свядомасць, выбачаюсь. Ну, ўжо на гэтым уже просто можна было лагічна правесці, што, ну, як бы ты ж усё роўна будзеш існаваць у сваім целе. Адна з скапіяваных свядомасцей. Першая — гэта калі у мінулым памёр. Другая — калі ён змяняў цела, патрэбна было, каб патрапіць кудысьці. Вось трэці — мы прыйшлі да фіналу, і чацвёрты стаўся в этом лічбай прасторы. Ну, я згодны, што канцоўка, канешне, сумная, але, ну, яно лягічна. Зло вельмі лягічна. Ну, кшталту вось чорнага люстэрка в тэхналогіях вось гэтых, уплыве, як усё гэта працуе. Так, где ты дзверы, ё-моё, я не могу знайсці. Ё-моё. О, в этом будынку такая музыка. Ой, Ну што, прыгожая музыка. Мне падабаецца. Піаніна. Што ж таке? Боже, інструмент. Ну я не разумею, дзе я тыя дзверы прапусціў-то. Ну так. Гульня пачула, што трэба ўключыць. Ой. Я ж адсюль прыйшоў, ці не? А, не. Ну, я щось подумав, що то выйти на вулицю було. Ой-ой. Ну все, скончилася депресивная музыка. Ну, пайшлі тут толькі паглядаем. З таго боку ўжо ўсё абшукалі. Вось як мы тут толькі праходзілі цераз гэтую пачварыну. А, во, ну-ка. Ну, и вот такая вероятность, не маленькая. Ну, гэта лёгка можа адбыцца, цераз тое ўсё ж такі. Горары маюць агульныя рысы. І за ўсё. У мяне ж тут, як я кажу, флешбэчыла на чацвёрты Silent Hill. Насамрэч, мабыць, усё ж такі шмат з чым можна параўнаць. Цераз тое, што я дагэтуль неяк мала ў горары гуляў. Яшчэ М16. А тут так за нами летел той з бензопилой. Ну, все контролюють. Ну, гэтая гульня, бачна, што яна стары. Усё ж таки запобіжнік. Шо? Так, ты тут. Ё-моё. Лабірынт. Так, через парк. Что это такое? Через некий парк пройти. Та у сенсі зачинено. А. Прыпадаецца, ўжо ўсе пайшлі адпачываць. Я, мабыць, не вытрымаю зараз гэтых самых. А, чакай. А, во. Мы вернуцца на агульны шлях. Так капец блуканіна. Это я гэтую мясцовасць пазнаю, але я не, ну, арыентуюся больш-менш. Але я не разумею, дзе можна яшчэ адзін запабежнік знайсці. Таму што тут такая адусюль мы былі. У нас зараз ганяюць па мінулых лакацыях. Та трасса, тут такая драбіну забраў. А, о, чакай, полечиться можно. Калі гэта можна назваць лячэннем, конечно. Так, ну тут ён скажа, що нам вяртацца не трэба. Ой, не. Пойду я адпачываць, потому что я шалею. Просто ўжо ашалеў ад гэтых пошукаў бясконцых. Нейкі жах. Так, хадзем, хадзем. А вчора мы куды хадзілі? А, да Лепаса. Так, ну хадзем, напэўна, направа. Ну, цим. Да, цяжка, цяжка гульня ідзе. Ось. Усім дзякую, усяго рады бачыць. Дзякую за рэйды, лічкі. За размовы. Ну, Рымбаслаў яшчэ ё. Да Скрипача не так давно ходили. До Рымбаслава давно не ходили, чаму не Ось. Ну, завтра, напэўна, зноў Вальхейм будзе. Трэба ж хату перабудаваць. Як я сёння, конечно, набегаўся ў гэты крыаэфір. Гульня цікавая, але вось іншым часам як захраснеш, і ўсё. Ну, не шалееш. Потому что. Не, мы это, напэўна, нават не апошнюю гадзіну блукаю, а ўжо 2 ці 3. Капцы. Да не, гэта тыповыя абставіны да горараў. Калі штось там складанае, трэба адшукаць і гэтак далей. Ну, таму што у горары яны на палову квест, на палову там які-небудзь селекшон, ну і жахі. Ось.